Мгм. Нешта не бачу. Дзе мой стрым? Давай, показвайся. Дайце мне момант, калі ўжо пайшло, паказваецца прад праглядзе. Ёсць, з'явілася нарэшце. Добры вечар. Добры вечар. Чым займаемся сёння? Сёння нечаканая трошкі змена таго, што мы нашага раскладу, якога няма зараз, аніякага дакладнага. Давайте я ўсе налады, нічога не паспеў для падрыхтоўкі стрыма. Сёння пагуляемся у фазмафобію. Трошкі у нас ёсць некалькі стрымаў па ёй. Зараз ужо значна пазней. Учора выйшаў апдейт новы, з-за чаго мы зараз і это нагода, каб пагуляць у яе. Учора выйшаў апдейт, у якім аднавілі трошкі там балансы, дадалі новую мапу. Гэта важна, таму што мапы з'яўляюцца ў фазмафобіі вельмі рэдка. Гэта раз на 3 гады такая падзея, таму ну апошняя, мне падаецца, ну апошняя мапа, не было змена адной мапы 10 год таму. Таму гэта такая даволі нечастая падзея. Геймплей зараз усё распавяду, нават калі вы не гулялі ў яе, не ведаеце чым, што ўвогуле мы робім і навошта мы гэта робім. Зараз усё распавяду, дайце мне праверыць, каб захоп у вас быў. Зараз ён яшчэ не з'явіўся. Усё ў парадку, што у вас чорны экран. Ёсць. Так, вы ўжо павінны бачыць хоць трошкі. Зараз мне падаецца, у гульне гук вельмі ціхі. Ён і павінен быць даволі ціхі. Не, ён нешта зусім занадта ціхі. А чаму ты такі ціхі? Аўдыё? Не, на максімуме. Давайте я... Сёння гульня будзе максімальная голоснасці. Чаму я не чую нічога? Дайце-ка я гульню перезапушу. Мне паказвае, што гук у гульне ёсць, я яго не чую. У чым можа быць прычына? Што не так пайшло? Ага. Output. Ого, слухайце, у мяне падаецца, у мяне праблема. Я не чую нічога, таму што мои навушнікі... Таму што у мяне не ваткнутыя навушнікі. Вось чаму я ні халеры не чую. Зараз ёсць? Зараз ёсць. Вось, цудоўна, нарэшце. Выбачаюся за такую максімальную прафесіянальную падрыхтоўку стрыма сёння, але я літаральна скончыў працаваць у пачатку стрыма. Так. Што у нас ёсць? Ёсць гук, усё нармальна. Мы ў парадку. Спадзяюся, гульня не будзе загалосная, трошкі зноў яе прыцішу. Вось. Думаю, у яе ёсць. Усё, паехалі. Толькі зараз мы нармальна пачынаем. Адстройка толькі зараз заняла. У чым сэнс гульні? Калі вы не ведаеце, я ўсё зараз распавяду. Сэнс гульні у паляванні на прывідаў. Але паляванні, ведаеце, як па тыпу не зусім звычайным сэнсе. То бок мы не ловім іх, як у паляўнічых на прывідаў Ghostbusters. Мы займаемся тым, каб проста вызначаем хаця бы іх тып. Таму што ўсе прывіды ў гэтай гульне смяротныя. Смяротныя. Забойцы яны, карацей. Любы з іх жадае нас жэрці. Прыдушыць і гэтак далей. Таму нам трэба іх асярожненька пазбягаць і пры гэтым даведацца, што за тып прывіда, з якім мы змагаемся. Вось, як змагаемся. Нават мы проста даведваемся і выходзім. Гэта схаваны пазл. Сама гульня па сабе... які мультиплеер. Гэта пазл насамрэч. Гульня пазл, у якой трэба даведацца, што гэта за прывід і сысці жывым пажадана. А у гульні дадалася новая мапа, якая з'яўляецца маяком. І я доўга адкладаць не буду адразу пачынаць і па дарозе распавяду. Адбяру толькі складанасць пакуль ніжэй, пакуль буду распавядаць. Таму што мапу я толькі крыху зусім паглядзеў. Ну так, быў момант.
учора вечарам, але до конца я яшчэ яе ведаю вельмі дрэнна. Можна і паграмчэй. Можна падвысіць трошки. Мы знаходзімся з нашым зараз у нашай машынке, у якой у нас ўсё бяспечна. Прывід знаходзіцца на тэрыторыі маяка. Зараз у нас ёсць нават яго мапа усяго поўнасцю можна зверху донізу яго аглядзець. Дзесьці на гэтай мапе, у якім невядомым нейкім пакоі знаходзіцца прывід, які зараз чыліць, адпачываюць і не ведаюць, што мы зараз па яго душу прыйшлі. Нам вядома яго імя, гэта Карлос Лавендер. У нас ёсць дадатковыя квесты, які можна зрабіць. Гэта зрабіць фотаздымак прывіда, ачысціць тэрыторыю накол яго і збегчы ад яго палявання. Паляванне яго гэта той момант, калі нам кабзда. Ёсць прывіды, спіс прывідаў, вось ён у нас увесь, тут 24 прывіда, кожную з якога мае свае асабістасці і магчымасці. Мы зараз гуляем у рэжыме, у якім мы бачым, у нас ёсць улікі на прывідаў. Мы можам сабраць 3 улікі, напрыклад, у нас ёсць прадметы, якія дапамагаюць нам у гэтым, вось гэта ўся наша сцяна прадметаў, які можна выкарыстоўваць. І, напрыклад, вось гэта кніга, якой можа прывід напісаць. Калі у нас прывід напіша ў гэтай кнізе, то мы адзначым сабе уліку. І гэта звужае наше кола прывідаў. Такім чынам, калі мы збярэм дастаткова улік, мы можам сказаць дакладна такого прывіда не існуе. Такого прывіда таксама не існуе. Вось, напрыклад, гэтай камбінацыі улік 3 азначае, што гэта будзе сэй. Адная опцыя. Наша мэта вось даведацца, які гэта прывід. І калі мы здагадаліся правільна, мы выбіраем прывіда, якога мы лічым, што гэта ён, вяртаемся ў нашу машыну і з'язджаем адсюль. Гэта галоўнае кола гульні. На працягу гульні паміж забегамі мы можам паляпшаць нашу экіпіроўку, якая зараз у мяне максімальная па якасці. Самае найлепшае, што мне патрэбна узята з сабою. І вы працягваеце, вы зарабляеце за гэта больш грошай. Калі вы не здагадаліся альбо памёрлі, вы страчваеце грошы. І гэтак далей. Так, наш пачатак мы возьмем з сабой. У нас ёсць акуляры начнога бачання, кайфы. Мы возьмем з сабой, гэта новая магчымасць у апдейце, можна з сабой трошачкі агню ўзяць. Гэта будзе дадатковы слот. І у нас ёсць, акрамя гэтага, яшчэ 3 слоты, якія можна запоўніць любымі прадметамі адсюль з усяго, што ёсць. Возьмем Reader EMF, электрамагнітнага поля. Мы будзем шукаць, ці ёсць нейкія электрамагнітныя ўзаемадзеянні ў прывіда. Гэта тэрмометр. Ці дадалі яны новую бульбу, якую можна адшукаць? На жаль, не. Быў эвент з пошукам снегавікоў у Новы год. Быў эвент з пошукам тыкаў. Як яны? Забыўся, як яны будуць. Было такое на Хэллоуін яшчэ ў папярэднім годзе. І нешта можа будзе. На Святога Валентына, мне падаецца, нічога не было на Святога Валентына. Так, і возьмем з сабой яшчэ, давайте возьмем кнігу. Якая у нас будзе камбінацыя? Паехалі з ёй. Мы знаходзімся на маяке, вось ён уначы. Возьмем з сабой тэрмометр. Таму што прывід, звычайна, дзе ён знаходзіцца? Ён зніжае тэмпературу гэтага пакою. Таму мы зараз будзем абыходзіць літаральна, шукаць, у якім жа пакоі схаваўся наш прывід. Прыкладна тэмпература навокал 13 градусаў, яна будзе скакаць туды-сюды, але мы шукаем месца, дзе яна раптоўна вельмі нізка ўпадзе, напрыклад, да 10 градусаў, бо зараз, дзе ён знаходзіцца, ён пакрыху зніжае гэту тэмпературу. Мне падаецца, не тут. Плюс ва ўсім месцы, ва ўсім маяку зараз выключана электрычнасць. Нам трэба будзе знайсці... Опа, тут падае да 11. Магчыма, гэтае месца. Але яшчэ пашукаем. Тут 14, тут вышэй. Так, хутчэй за ўсё той паверх. Знойдзем зараз яшчэ, як ён... Які гук быў дзіўна. Месца для прызывання, яго можна будзе выкарыстаць пры жаданні. Яно не абавязкова з'яўляецца. А дзе тут... Ёсць такая штука, ведаеце, дзе пробкі знаходзяцца, забыўся, як шток, карацей. Вось ён. Ён дзесьці на мапе знаходзіцца, ён можа быць у некалькіх месцах, рандомна з'яўляецца.
І я його не зауважив пакуль. А, ён у самому версе тут. Уключим святло. І углушыўся. Запусціўся сам маяк. Мне падаецца, ўсё ж такі ён там унізе. Так, тут вельмі цёпла. Калі гэты шчыток ужо ўключаны, то пачынае нагрывацца ўсе пакоі да 10, там, 17-18 градусаў. Бок тады знайсці пакой, у якім тэмпература самая нізкая, яшчэ прасцей. І у нас ўжо ёсць ідэя прыкладна, дзе гэта знаходзіцца. Ось. Мапа я ведаю не вельмі добра. Я яшчэ не вельмі арыентуюся на ёй. Я так плюс-мінус на яе глядзеў. Насамрэч можна ўжо хадзіць уключаць святло, бо мы зараз у цемры ходзім. Так, тут 14 градусаў. Не, тут занадта цёпла. Прывіт, ты дзе? Кухня. Тут 6 градусаў, бачыце? Як упала. Это дакладна яно. Добра, кідаем пакуль тэрмометр. І... Опа, нават узаемадзеянне было нейкае тут. По шклом? Окей, добра. Больш нідзе. Оп, яшчэ одно узаемадзеянне. А я то яно грукае ў шкло, альбо што? Так, яно грукае ў шкло, але я не магу паглядзець і... Чаму я не магу ралету гэтую падняць? А, магу! Добра, толькі ў мяне няма ультрафіолета. Зараз вяртаемся ў наш грузавічок. Трэба туды схадзіць. Трэба прынесці на месца нашага даследавання, прынесці як мага больш нашага рыштунку, бо гэты рыштунак нам дапамагае ў знаходжанні прывіда. Мы яшчэ не ведаем, мы не ведаем нічога аб гэтым прывідзе, акрамя таго, дзе ён знаходзіцца. І гэта ўжо штосьці. Пакуль я знаходжуся ў цемры, моя трываласць, скажем так, яшчэ моя галовушка яшчэ ў парадку. І чым ніжэй гэты адсотак, вось тут ён 83, тым горш мне. Пакуль у нас усё ў парадку. Прывід пакрыху зніжае нашу трываласць, нашу sanity, калі так ужо гаварыць мясцовымі тэрмінамі. І у пэўны момант, калі яна будзе дастаткова нізкая, ён пачне на мяне паляваць. Таму я літаральна на таймеры. Мне ёсць рэсурс, які можна вяртаць сабе трываласць гэтую вось, трошачкі адрэналіну. Але гэта такая часовая рэч, яна толькі трошкі мне дапаможа. Так, мы зараз гэта возьмем. Ці ўсё... Так, у мяне ўсе слоты заняты. Раз, два, тры. Добра, пайшлі. У нас зараз у версіі знаходзіцца тэрмометр, які таксама з'яўляецца улікай, але важна толькі наколькі нізка ўпадзе тэмпература. Тэмпература павінна ўпасть ніжэй за 1 градус, каб гэта было халоднай тэмпературай. І гэта будзе тады улікае наконт прывіда. Так, гэта... Кропачкі. Супер спецыяльная тэхналогія, якая дазваляе убачыць прывіда, нават калі ён не бачны. Зараз ён не бачны, але кропачкі могуць яго заўважыць. Час ад часу ён можа з'явіцца проста як сілуэт прывіда ў кропачку. Вось. Гэта нам дапаможа ультрафіолет знайсці нейкія... Калі ён узаемадзейнічаў з некаторымі прадметамі, можам пабачыць яго гэтыя самыя fingerprints, як яны. Па тыпу, дзе ён карнаў штосьці. Чаму мы не маем капелюшак з фольгі? О! Што гэта? Радыё пачало працаваць? Пачакай-ка. Якой ўзровень узаемадзеяння? Другі. Ну, такое сабе. Нам патрэбны 5-й ўзровень, каб гэта было ўлікай. Так то яны ўсе пакідаюць. Выключылі. На жаль, капелюшак з фольгі ў нас скончыўся. Дзесьці ў іншай гульне. Выключым святло і паспрабуем паразмаўляць з прывідам. Can you hear me? Are you with us? How old are you? Can you give me a sign? Where are you? Can you show yourself? Are you here? Are you with us? What's your name? Are you gonna hurt me? Hello? Я не отказываю. Can you hear me? Are you with me? Ghost. Do you like potatoes? Can you talk to me? Please. Give me a sign.
Узаемадзеянне ён робіць, он мяне чуе, але ён нічога не адказвае на мой бокс, на мою рацыю, на жаль. Так, можа дзесьці засталіся нейкія сляды. Мне падаецца, трэба яшчэ прынесці што-небудзь. Давайте яшчэ што-небудзь прынесем. Бо, можа, тэмпература упала дастаткова нізка. Ён дакладна тут, ён узаемадзейнічае з радыё. І даволі нізкая тэмпература. Калі яна упадзе за адну, усё добра будзе. Можа, ён не размаўляе на ангельскай, ну, тады яго праблема. Зараз трохі, зараз можа свае паведамленні выключу трошки. Дайте мне момант, каб не перашкаджалі яны. Так, ёсць. Так, што ў нас па адчуваннях нашым? 74%. Добра. Возьмем распяцце. Крыжык наш, які будзе бараніць нас ад таго, калі прывід будзе збірацца паляваць на нас, то гэты крыжак нас абароніць ад яго. І возьмем соль яшчэ, якую мы можам пакласці на зямлю і такім чынам заўважыць, хоць трошкі зразумець, па-першае, дзе ён знаходзіцца і ходзіць. Па-другое, ёсць прывід, які не можа наступіць у соль. Мы яго такім чынам вылечым. Калі гэта раптоўна у нас паўсюду будзе соль, а прывід ніякім чынам туды на яе не наступіць, это 100% рейс. Так, яшчэ ёсць кавалачкі пылу, які лётаюць. Так, у нас есть... Бачыце кропачку на камеры? Лётае час часу. Зараз, калі з'едзе... Вось яна. Ой, блин, знікла адразу. Во-во-во. Бачыце? Бачыце? Паляцела беленькая такая. Гэта такія ghost orbs, па тыпу шары прывідаў. Яны знаходзяцца толькі ў пакою, дзе знаходзіцца прывід. І яны ёсць не ва ўсіх прывідаў. Гэта... пакідае нам варыянты вось з гэтых прыводаў. І плюс есть адзін асабісты мімік, які мае заўсёды гэты. Бляха, я напужаўся. Вітаю, Ксітол, вітаю, суполцы. Няжудасная гульня зусім. Ён выключыў гэта святло, прывід. Узаемадзеянне ёсць. Добра, ён нешта кінуў. Давайте зараз сходим кутенько наверх, уключим светло. Так, тут у меня светло уже включено. Тут были каточки, гэта іх оба паўслёты. Калі гэта прывід каточка, то гэта дакладна так. Что это такое? Нельга падняць, на жаль. Нам вельмі не пашанцавала, дзе знаходзіцца зараз шчыток, гэта ён у самым версе. Увесь шлях наверх, каб просто святло сабе ўключыць. Магчыма, гэта таго не варта. Можа, я больш страчу сваей трываласці, но толькі на тым, што буду хадзіць уверх. Ось. Лепей знаходзіцца ў святле заўсёды. Таму што так ты менш трываласці траціш. А нам яшчэ трэба знайсці як мінімум 2. Выключыўся ліхтарык. Нам трэба знайсці як мінімум яшчэ 2 доказы, што гэта за прывід. Як мінімум. Таму што зараз мы можам мець справу з мімікам. У міміка ёсць асабістасць, ён можа быць любым прывідам. Дзякуй вялікі, Аксітол. Дзе ты наш? Прывіт. Алло. Прывіт. Оба. Ты задзяўбаў прывід, толькі не гавары мне, што ты зноў шчыток выключыў. Нет. Блять. Так. Узаемадзеянне другого ўзроўня недастаткова. Так, што ў нас? Мы яшчэ прынеслі крыжык. Раскідаем соль па мясцовасці. Няхай будзе. Ён наступіў літаральна ва ўсё. Гэта дакладна не рэйс. Дзе мой? Дзе я пакінуў? А, вось, в руцэ ў мяне. Глядзіце, пакідае сляды. Прыгажу. Колькі іх напакідаў. Добра, у нас ёсць ультрафіолет. Ты зацяўбаў. Ты... Спыніся. Слухайте, давайте сходим назад, пакуль хутенька у наш трейлер.
Вяртаем сабе трошки адреналіну уколем, бо мы яшчэ не дастаткова ведаем. Бо зараз ён паляваць пачне. Гэты кот робіць мне ў твар. Ну вы паглядзіце. Тут ёсць яшчэ экран актыўнасці. Можна сачыць, калі ён нешта робіць у хаце. Плюс у нас я камеру пакінуў. Так, вось наша камера. Мы можам сачыць з бяспечнага месца за тым, што там адбываецца. На жаль, гэта не вельмі эфектыўна, калі гуляеш адзін. Сэнса ніякага няма. Так, дзе у нас? Які ў мяне план быў? Я прыйшоў сюды адреналінчык укалоць. Ёсць. Я возьму з сабой. У нас застаецца з такімі варыянтамі. Застаецца усяго 3 прывіда плюс мімік. Мімік усё яшчэ магчымы. У міміка трошки асабістасці ёсць. У яго ёсць 3 яго рэчы, зараз я адзначу яго і пакажу. У яго насамрэч, з гэтых шароў, з гэтага пылу, які лётае, яго няма ў спісе. Нягледзячы на тое, што ён можа быць у яго. Дык вось яго асабістасць, што ён мімікрыруе пад іншых прывідаў, і плюс да ўсіх 3 яго рэчаў ёсць яшчэ гэтыя кавалачкі пылу. Я бы, шарыкі, карацей, прывідныя. Kingdom Come, на яго адпраўляецца яшчэ 1000. Дзякуй вялікі. Мне падаецца, няўжо ёсць мэта прапушыць Kingdom Come яшчэ дакладна на гэтым тыдню, а? Не ж такое адчуванне. У нас нашыя варыянты. Гэта банші, анту і абакі. Абакі можа хаваць свае ультрафіолетавыя сляды. Плюс на яго з ультрафіолетавых гэтых руках і нагах можа быць дадатковы палец. То бок час ад часу на некаторых слядах застаецца не 5 пальцаў, а 6. І гэта можна заўважыць. Вітаю, Волчара, вітаю. Так, банші. Банші будзе паляваць на аднаго прывіда. Банші заўсёды будзе паляваць на аднаго чалавека. Будзе абіраць сваю улюбёную цэль і будзе паляваць толькі на яго. Яна будзе ігнараваць увогуле ўсіх. І ў яе ёсць яшчэ асабісты крык банші, які можна прасачыць толькі праз вось гэтую штуку. Гэта як это? Як ён называецца? Як гэтая штука? Удалённы мікрафон? Парабалічны мікрафон. Вось. Так, што мы можам яшчэ? Абакі ханту. Ханту будзе... Яна любіць холад, яна стварае вельмі халодныя месцы. І тады, калі гэта ханту... Які актыўны прывід, нас там няма? Што ён там робіць? Я не ведаю, што ён робіць у пакоі, але ён там суперактыўны. Добра, пайшлі назад. Нам спатрэбіцца вось гэта, каб абараніцца ад прывіда. Ладан. Плюс... Што нам яшчэ? У мяне няма ідэй. Банші можна паспрабаваць прасачыць вось праз гэта, парабалічны мікрафон. А банкі сачыць за яго ультрафіолетам. Што ў нас яшчэ? Гострайтинг не працуе. Спірітбокс ніхто з іх не адкажа нам. На кропачках можа банші з'явіцца. На EMF, электрамагнітным поле, з'явіцца абакі яшчэ. Плюс холодная тэмпература ў ханту. Давайте, пойдем глядзець. Не, я насамрэч буду шчаслівы, калі Kingdom Come трапіць на другі стрым, таму што, як я гаварыў, не зусім тая гульня, якую можна за 3 гадзіны разабраць. Ну, па тыпу не разабраць, а нават паглядзець на паўнавартасны гейм. Опа, пачакайце-ка, кропачкі. Толькі ж былі. Дакладна, кропачкі. Гэта банші. Зараз пасачым за гэтымі самымі. Паспрабуем... Дзе мой парабалічны мікрафон? Я яго выкінуў. Пасачым праз парабалічны мікрафон. Чуеце гукі? Вось гэта парабалічны мікрафон нам дапамагае. Але мы шукаем асабісты гук. Гук такого крыка. Зараз спыню нашы кропкі, каб яны такого гуку не стваралі. Ось. Хутчэй за ўсё, калі мне падалося, я толькі краем вока, я ў гэты момант у чат. О, глядзіце, зноў кропачкі. А вось і крык банші. Это вельмі асабісты гук. І кропачкі. Доказ яшчэ. Добра. Усё, мы ведаем, што гэта за прывід. У нас ёсць дадатковыя квесты, якія можна зрабіць. Гэта зрабіць фота прывіда, ачысціць тэрыторыю навокал прывада ладанам. Ён у нас ёсць, мы можам зараз гэта нават зрабіць. І збегчы ад палявання.
Опа, ходзіць прыгажу на які, а? Дык вось. Што мы зробім? Давайте паспрабуем зрабіць ідэальнае паляванне. Ідэальнае паляванне ўключае ў сябе знаходжанне косткі прывіда. Ад прывіда дзесьці на гэтай тэрыторыі гэтай мапы ёсць ляжыць костка яго, адна з касцей поўнага шкілета. Нам трэба яе знайсці. Для гэтага я возьму фотокамеру, таму што нам трэба будзе яшчэ зрабіць фатаграфіі яго. Патрэбіцца. Бо для поўнага палявання нам патрэбна знайсці костку, зрабіць усе 3 дадатковых квеста, сабраць поўны фотоальбом ідэальных фатаграфій. Калі хоць адна фатаграфія не ідэальная на 3 зоркі, то ўсё капзда. Гэта не ідэальнае паляванне. Так, што мне можа спатрэбіцца яшчэ? Нічога, в прынцыпе. Я пакуль пакіну фоткі, мы зробім у апошнюю чаргу, таму што, ну, як толькі костку знойдзем, тады ўжо будзем рабіць уже астатнія фоткі. Бо нам трэба злавіць фотку прывіда, і гэта самая жэсць. Так, пайшлі шукаць. Костка можа быць дзе заўгодна. Літаральна. Ляжаць проста на падлозе. Гэта не адчынена ўвогуле. Дзякуй вялікі, на Gold Simulator адпраўляецца яшчэ 1000. Ці гэта StarCraft Wings of Liberty? Не, гэта покер. Так. Зараз трэба уважліва знайсці, где гэтая костка. Дзе ты? Зараз кожны вугал аглядзець. Справа ў чым? Большасць рэчаў... это ты цікаеш. Большасць мапаў і большасць увогуле прадметаў на мапе, яны генеруюцца толькі ў асабістых месцах. Яны альбо ёсць, альбо іх няма. З косткай жа зусім трошкі па-іншаму. Блін, у мяне ліхтарка некага няма. З косткай трошкі па-іншаму. Яна можа літаральна ляжаць на чым заўгодна і пад чым заўгодна. Таму трэба правяраць. Нам можа просто не пашанцаваць, і яна будзе ляжаць у такім месцы, якое складана заўважыць. А вось і костка. Трошечки фоточку. Дзякуй вялікі. Плюс у нас ёсць яшчэ круг прызывання. Будзе у нас прыгожанькі. З ім можна зрабіць фотку по тыпу прызваць прывіда і адразу запаліць усе свечкі, і тады прывід з'явіцца на гэтым месцы. І можна зрабіць фотку. Адная праблема, гэты прывід адразу пачне паляваць і нас заб'е. Вось у чым мая праблема. Так. Ну што, пайшлі рабіць фоткі. Для таго, каб зрабіць фоткі, трэба рабіць узаемадзеянне альбо... трэба яшчэ ж фотка самого прывіда. У нас такі квест дурны. Не пашанцавала. Мы зараз можам дачакацца, фоткай прывіда лічыцца таксама фотка яго, калі ён кропачкамі вось ходзіць. Але для гэтага трэба злавіць яго кропачкі. Ці ён яшчэ тут? Ці ён у гэтым пакоі? Для мяне месца няма. Прывід, ты тут? Так. 1.6, вельмі холодна. Прывід. Калі ласка. Я вельмі зараз залежу ад майго, проста пашасціць мне альбо не. Ну, сур'ёзна. Бярэ, выключаю ўсё. Эй, привіт. Hey, Ghost, can you give me a sign? Ghost? Hello? Зараз, спадзяюся, ён не пачне паляваць такі. Зараз я табе пакажу табе знак. У любы момант. Амаль. Ёсць яшчэ альтэрнатыўны варыянт. Просто даць яму паляваць і паглядзець на яго і зрабіць фотку. Это у нас... Блин. Літаральна ён з'явіўся каля мяне, ён стаяў тут, я просто баяўся, што я неправільную фотку яго зраблю. Неўдалую.
Мне трэба на 3 зорачкі зрабіць. Ну, прывіт. Включай ён. Прывіт. Каб ён яшчэ тут пастаяў дастаткова доўга, я бы зрабіў фотку, але ён знік даволі хутка. Зноў жа, у нас хто гэта баншы? Банша будзе знаходзіцца заўсёды каля мяне. Яна будзе шукаць, нават нягледзячы на тое, што гэта яе пакой, у якім яна праводзіць большую частку часу, то яна ўсё роўна будзе, яна мае магчымасць тэлепартавацца ў любую частку мапы да сваёй улюбёнай цэлі. Так як я гуляю адзін. А вось мінус крыж. Это дрэнна. У нас часу амаль не застаецца. Давайте возьмем яшчэ адреналін. Давайте возьмем яшчэ трошкі адреналіну, бо нам трэба яшчэ фотку неяк зрабіць, правильно? Калі мы жадаем, вядома, сабе атрымаць... О, блин, яшчэ 2 квеста іншых. Это пазбегчы палявання. Колькі ў мяне там? Я ўжо на 30-40% прыкладна. Можна нават 2 з'есці. Вось она падвышаецца, наша трываласць. Я не памятаю, колькі адзін такі шот вяртае, тым больш, што на больш высокіх складанасцях ён дае ўсё менш і менш. Прыкладна 20% ён дае. Что там? Привіт, то що тут робиш без мяне? Трэба было яшчэ адзін крыж прынесці, вось што я не падумаў. Але на нарм падыдзе. Привіт. Can you give me a sign? Can you show yourself? Ось як толькі я сказаў give me a sign, пачалося. Hello? Can you show yourself? Can you interact with dots? Please. Не, не сёння. Ён жа літаральна хадзіў праз гэтыя кропачкі. Разоў 5 прайшоў. А зараз не. Вось калі камеру я прынёс, тады не ўжо. Только не говорите мне, что сышоў адсюль. Не, святло ж ён переключаў, правильно? 2 градуса, ну. Ну, 10 тут. Знову радыё. О, я мог сфотаграфаваць радыё, я не здагадаўся. О, ведаеце, яшчэ ёсць такі спосаб, як сабе фотак нарабіць. Нам-то поўны альбом патрэбны. Там да халеры фотак патрэбна. Мы можам раскласці соль і пафотаграфаваць соль, калі ён наступіць у яе. На жаль, яны трошкі... Фотаграфіі зараз не то, каб вельмі цікавая механіка ў гульне. Яны раней былі трошкі цікавей. У меня ёсць месца яшчэ. Не, гэта я з сабой буду. Блін. Трэба было камеру пакінуць. Ну ладно. Соль 3. Ладно, нам пакуль не спатрэбіцца, бо паляванне не чакаецца ў бліжэйшы час, так? 98% у мяне адчування. За ладам мы яшчэ вяртаемся. Калі паляванне пачнецца, прывід будзе ведаць, дзе я знаходжуся, толькі калі я буду выдаваць нейкія гукі, напрыклад, гаварыць у мікрафон, ну, не мікрафон, тут я кнопку натискаю, каб мне пуштуток стаіць. Альбо, ось, адразу наступіў, зараз зробім фоткі. Тут 3 фоткі, раз, 2, 3. Ёсць? Правильно? Усе па 3 зорачкі. Добра. І тут ужо наступ... Блін, прапусціў фотку яго кропачак. Раз, 2. Блін, атрымалася? Калі ласка, скажы, што атрымалася. Ёсць фотка прывіда ў кропачках. Цудоўна. У нас ёсць усе фоткі.
ачмурэнна. У нас ёсць адзін квест і 3 фоткі. Нам зараз трэба ачысціць тэрыторыю ад прывіда і збегчы ад прывіда, пакуль ён палюе. Для гэтага нам ачысціць тэрыторыю прывіда не абавязкова рабіць, калі ён палюе на нас. Фоткі нам уже не спатрэбяцца, фотоапарат можа хадзіць. Ну так, зараз ужо ўвогуле без шансаў. Ты жадаеш напажаць кагосьці прывідам? Ага. Распавядзі сваю гісторыю прывідную. Так. Так, мне патрэбна зараз мой ладан. Можа нават... Не, адзін мне толькі патрэбны, правильно? Мне ж толькі ладан выкарыстаць і збегчы ад яго палявання. А збегчы ад палявання азначае, што прывід павінен мяне пабачыць. Ён тады будзе за мной бегаць, і я павінен схавацца ад яго, перажыць вось яго гэтае пагоню гэтую. Ось. Праблема ў тым, што ён так проста не адчэпіцца ад мяне. Для гэтага мне ладан не спатрэбіцца. Ён запаволіць яго, у маім выпадку гэта самы найлепшы ладан. Ён увогуле стане на месцы, але ён усё яшчэ будзе мяне бачыць, таму мне трэба будзе збегчы, схавацца. Окей. Пазбавіцца ад яго, каб ён... Трэба прыдумаць, куды схавацца. Ну, мы будзем хавацца. Дзе на гэтай мапе можна хавацца ўвогуле? У нас ёсць хованка, вось тут. Прапаную стаць на лесвіцы. Альбо вось тут дзесьці. Калі ён мяне пабачыць, я выкарыстаю ладан і пабягу вось у тую хованку. Вось такі план. Адзінае што? Я возьму крусіфікс, гэта мой крыжачок, які спалены на палову. Ён яшчэ мяне абароніць ад аднаго палявання, яго пакіну на гэтым паверсе, каб ён абараніў мяне у выпадку, калі прывід вырашыць паляваць з гэтага боку, а не знізу. Нават яго перакладу вось сюды. Каб большую тэрыторыю пакрываў. Ну што, тут нічога ўжо не абараняе нас ад палявання прывіда. У нас даволі высокая... Выключым святло, нам трэба страціць нашу трываласць. Уся электроніка навокал прывіда пачынае сыходзіць проста вар'яцець. Яна пачынае міргаць, не працаваць, выключацца і гэтак далей. Плюс прывід адчувае любую электроніку. То бок, пакуль вы трымаеце нейкі электронны тэрмометр, альбо... Блядь, я напужаўся. І выкарыстаў свой ладан. Ну, зато я ачысціў тэрыторыю ладаном. Ну, так, ось. Усяго-то. Мінус ладан адзін, у нас ёсць другі. Я просто напужаўся. Нервовы. Дык вось. Уся электроніка вар'яцее, і прывід пачынае, ну, ўсё міргаць, і даволі складана сарыентавацца. Нашы прыборы гэтыя начнога бачання, ён таксама будзе вар'яцець. Так што наша задача па яму адсашыць, калі ён пачне міргаць, калі прывід на нас ужо пойдзе, калі ён рэальна будзе паляваць, а не як вось зараз. Толькі яго цень пайшла там нейкая. Сядзім, чакаем. О, кропачкі. Прыгожы мяснік нейкі з цесаком. Оп, кідае рэчы. Ну, увогуле скінуў. Табе што, не падабаецца? Што гэта? Это хрустелки нейкія? Так, хлопушки. Прыгажу. І кніга моя яму не падабаецца. Ну, зараз толькі чакаць, бо я не ведаю. Зараз мы гуляем на прафесіянальнай складанасці. О, яшчэ хлопушкі. Гуляем на прафесіянальнай складанасці. Далей я буду пакрыху падвышаць складанасць. Там ёсць яшчэ 2 альбо 3 ўзроўні. 2 мне... Так, 2 ўзроўні, плюс яшчэ кастомныя складанасці можна выставляць. Яшчэ больш складаная, чым самая высокая складанасць. У чым сэнс?
Асноўная розніца у наступнай складанасці ад гэтай зараз у нас было 3 улікі, па якой мы вызначылі, што гэта баншы. Мы ўжо 100% ведаем, хто гэта. У наступных складанасцях на наступнай складанасці у нас ёсць толькі 2 улікі, але ў прывіда, ну то бок толькі 2 улікі, якія прывід нам пакажа. То бок, напрыклад, калі браць баншы, з гэтых 3 улік ён пакажа нам толькі 2. Напрыклад, толькі не, гэта не паляванне. Ты не палюеш яшчэ, я ведаю. Настроен мне пагаршае. Так, я спадзяюся, он спусціцца зверху і вяртаецца назад, бо я разлічваю бегчы ўверх, калі ён на мяне пачне паляваць. Вось, з усіх варыяцый яна ведае, што не палюе? Так, ён ведае. Паляванне трошкі. Опа. О, вось гэта паляванне. Хаваемся. Ён жа мяне не заўважыць? Ён ходзіць па гэтаму пакою. Оп. Дзякую вялікі, што ён скрозь гэтай лесвіцу не бачыць. Ён уверся на наступным паверсе. Паляванне скончылася. Усё. Пагасла ўсё святло ва ўсім маяку. І мы можам ісці. Калі я ўсё правільна памятаю, зараз мы лепей праверыць усё, калі мы ўжо выйдзем. Мне падаецца, усе квесты зроблены. Так, я ж пазбегну палявання. Так, усё, усе квесты ёсць. Ось, гэта ідэальнае паляванне. Ідэальнае, так, увогуле, паляванне ў сэнсе заход на мапу. Мы зрабілі усе 3 квесты, якія вось у нас апцыянальныя ёсць. Мы зрабілі фотапрывіда было... фотапрывіда не абавязкова для гэтага. Мы запоўнілі нашы ўсе фоткі, увесь альбом 3-зорачнымі фотачкамі. Так же? Ні одной на 2 зоркі няма. Не, няма. Мы ведаем, што гэта за прывід. І мы атрымаем павелічаную яшчэ павелічаную колькасць грошай за гэта. Ось. На больш высокіх складанасцях гэта больш рызыкоўна і больш небяспечна. Ну, рабіць час ад часу мае сэнс проста сысці. Гэта я проста як прыклад хочу. Тое, што я адзначыў баншы, зараз будзе правярацца. То бок, да гэтага моманта, пакуль ты не сыдзеш з карты і не скажаш, што я палічыў, што гэта баншы. Я там абвёў кружочкам. Я не ведаю, ці гэта праўда. Вось тут унізе паказана, які быў рэальны прывід. І мне зараз налічваюць грошыкі за маё выкананне ўсяго. Пакрыху і яшчэ вось дадатковы бонус, дадатковыя грошы за тое, што я ведаю, што за тое, што я зрабіў усе квесты і вось гэта ідэальнае паляванне. Можна гэта ўсё прапусціць. Плюс, чым вышэй складанасць, тым больш мадыфікатар усіх узнагарод. На гэтай складанасці гэта 3, у 3 разы больш прафесіянал. Кашмар гэта ў 4 разы больш узнагарод. Вар'ецтва 6 разоў больш узнагарод. Вось. Паробім яшчэ на гэтай мапе, бо яна новая, я жадаю яе потрошкі пагуляць. Пакраху павышаем нашу складанасць. Берам зноў яе толькі з усіх і пачынаем. Зноў правілы тыя ж самыя, складанасць павышаная. Зараз мы кожны прывід, не гледзяш на тое, зараз я на прыкладзе баншы, якую мы бачылі папярэдні раз. Нават калі гэта будзе баншы, яно не пакажа одну уліку. То бок, напрыклад, мы будзем ведаць, у нас будзе ультрафіолет і толькі шарыкі гэтыя прывідныя. І у нас застанецца 3 варыянты, і трэцяй улікі проста не будзе. Адзіны варыянт, як вызначыць будзе баншы, напрыклад, у гэтым выпадку, тое, што я зрабіў, ведаць схаваныя магчымасці прывідаў. Яны не апісаны ў гульне ўвогуле. Ну як, яны апісаны, але вельмі недакладна. Давайте баншы знойдзем. Баншы. Так, баншы будзе моц. Баншы будзе аслабляць сваю цэль перад тым, як нанесці удар. Гэта робяць усе прывіды. Нічога не дае. Так, пяючая сірена, вядомая пра тое, каб прыцягваць сваіх ахвяр праз песні. Таксама гэта было вядома, што яны вылучаюць адну сваю ахвяру перад тым, як нанесці смяротны удар. Гэта трошки апісвае тое, як я апісваў, але гэта у вас сінглплеер не дапамагае, потому што я адзін у любым выпадку. Слабасць.
У баншы час ад часу можна пачуць, як яна крычыць праз парабалічны мікрафон. Гэта мы і зрабілі. Ну, добра, што гульня гэта падказала, але так не з усімі прывідамі шанцуе. Праз парабалічны мікрафон мы пачулі унікальны крык баншы, які там чуйна. Вось, яго там лепей загугліць, як ён гучыць, таму што калі ты не ведаеш, што ты шукаеш, ты хер раз здагадаешся. У баншы не вельмі быў выбар ахвяры. Ну так, без ахвяры і я ахвяра. Возьмем зноў наш набор. У нас будзе электрамагнітны дэтэктар, у нас будзе тэрмометр, які даволі холодна, насамрэч. У гульне ёсць момант рандомнасці. Нам выпадае рандомны прывід. Гэта, ну, плюс-мінус відавочна. Нам выпадае розная проклятая асабістасць мапы. Напрыклад, у гэтым выпадку у нас быў круг на зямлі, якім можна прызываючы круг, які я фатаграфаваў. Таксама ёсць 4 яшчэ альбо 5 відаў гэтых проклятых прадметаў. Круг гэты толькі адзін з іх. Вось, што у нас яшчэ? Ёсць месца, тое месца, дзе я зараз схаваўся, знайшоў яго і такі: о, можна тут схавацца, і гэта будзе бяспечна. Гэтае месца можа быць зараз недаступна. Месцы адчыняюцца і зачыняюцца ў залежнасці ад складанасці і рандомнасці. То бок залежыць ад складанасці, залежыць толькі іх колькасць, якая будзе даступна на мапе. Вось такая прыкладная ідэя. Так, нам яшчэ патрэбна... Мы тут усё ўзялі. Мне падаецца, ўсё. Паехалі. І, як вы можете заўважыць, зараз мы не ведаем нашу трываласць, і мы не ведаем, якую актыўнасць мае прывід на гэтай мапе. Гэта дадатковая яшчэ складанасць. Плюс у нас надвор'е яшчэ мяняецца. Змяняючыеся надвор'е дае толькі, ну, змену тэмпературы і колькі бачна. Напрыклад, зараз у сярэднім тэмпература будзе каля 5-6 градусаў. Трэба знайсці гэта самае. О, новае месца для хавання. Вось тут. У шафе можна схавацца. Яно было зачынена ў папярэдні раз. Зараз нам зноў трэба знайсці месца, дзе знаходзіцца шчыток. Ён можа быць у 2 альбо 3 месцах на розных мапах. Тут не так холодна, як у параўнанні з іншымі пакоямі. Пакуль 5-6 градусаў. А вось і шчыток. Тут трошкі больш пашанцавала. Но не так далёка. Дзе прывід мы ўсё яшчэ не ведаем, там пайшлі наверх. Я пакрыху буду ўключаць святло. Бачыце, круга ўжо няма, ён быў вось тут. Таму жывем без яго. Чакайце-ка. Ну добра, 5 градусаў. Гэта што быў за гук? Окей. Які дзіўны быў. Прывіт, ты не плануеш тут гэта? Дзе ты? 7 градусаў. Опа, бачите, рэзкае падзенне до 2 градусаў, гэта яно. Глядзіце, тут ёсць яшчэ розныя інтэрактыўныя прадметы, напрыклад, вось. Ту-тум. Тут акулка ёсць. Ту-дум, ту-дум, ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду. Так. Кораблікі ёсць. Оп. І шляпа. Будзе моя. Что у нас яшчэ? Подзорная труба. Иди сюда. Ту-дум. Ту-ду-ту-ду-ту-дум. Вот гэта мне падабаецца на новай мапе, толькі з'явіўся. Вы паглядзіце, які прыгажун. Jeremy Timbers. Добра. Выбач. Чым мы займаліся? Прывід лавілі. Так. Нешта ўзаемадзеяння ў прывіда ніякага не было. Падазрона. Нейкі дзіўны гук. Добра. У гэтай мапы нейкія свае асабістыя гукі і амаль нічога не пазнаецца. Можа, гэта нейкае ўзаемадзеянне прывіда, альбо можа проста нейкі, ну, эмбіент гэтай мапы. Трошкі святло паўключаем. Якая праблема? Я бы ўключаў усё святло, якое толькі магчыма, але ёсць невялічкі баланс. Калі ты выкарыстоўваеш занадта шмат
переключателей, то ты можаш зламаць свой шчыток. І тады пройдзецца яго зноў ісці і ўключаць. Прывід пірата. Я спадзяюся, што не, будзе 2 прывіда пірата тады. Будем змагацца. Ёр. Так. Мы принесли туды кнігу, мы принесли туды дэтэктар электрычны, электрамагнітны і плюс тэрмометр. Зараз нам спатрэбіцца наша рацыя, размаўлялка, кропачкі. І давайте яшчэ пакладзем туды адразу крыжык. Ёсць у мяне месца яшчэ на што-небудзь? Не, няма. Не, да ведаеце што, крыжык не дапамагае зразумець, што за прывід. Давайте возьмем камеру. Камера дапамагае. На жаль, я переключацца паміж прадметамі не магу, пакуль гэтую камеру цяжкую нашу. Я ўзяў яе з трыногай. Яе можна ўзяць проста ў рукі, але можна яшчэ паставіць на трыногу і паставіць дзесьці ў нейкім месцы, потым магчыма гартаць улева-ўправа у нашым трэйлеры. Таму я поўны камплект зараз з сабой узяў. Так, яшчэ адзін паверх. Высока ж, блін. Опа, нейкае ўзаемадзеянне. На 2 толькі, на жаль. Глядзім, мы зараз шукаем шары прывідныя. Лётаючы. Опа, ўзаемадзеянне. Можа... Ультрафіолет забыў. На жаль. Ну ладно. Так, кропачкі ставім. Няхай круціцца і спынім вось так. Аж мурэнная нова магчымасць у гэтым самым. Эй, ты що робиш? Давай, ось так. Ось так покину його. Там кропочки. Давайте, каб лепей було бачно. Я ставлю ось так і возьму в руки. Так я побачу більше. Триногу яно більш займає місце. Каліон, ти все ще тут? Ти ж тут, правильно? Привіт. 2 градуси, так, він повинен бути тут. Тодум. Тодум. Туду. Добре. Розмовляємо з приводом. Зачинимо двері. Can you hear me? Can you give me a sign? How old are you? This person died. An elderly individual. Вось, ён адказаў нам. Добра. Не ўсе правіды гэта ўмеюць. У нас ёсць першы доказ. Гэта у нас Spirit Box. Што у нас яшчэ ёсць? У нас ні халеры больш няма. Вось. Далей мы можам праверыць тэмпературу, яшчэ прыйдзецца пачакаць хутчэй за ўсё. Опа, узаемадзеянне. На 2 толькі. Тэмпература дастаткова нізкая, але не дастаткова для доказа. У кнізе яшчэ не напісаў. Кропачак мы не бачылі. Ультрафіолет мы, на жаль, забылі. Так что давайте пошли туда ультрафиолет. І возьмем з собой крыж, бо трэба нешта пакласці на зямлю, каб ён нас не забіў. Наше кола пошукаў ўжо трошкі звужана, можа зараз яшчэ падумаю, пасяжу ў трэйлеры, што мне патрэбна. Можа я нечым магу высветліць ці нейкі тып прывіда даведацца. Зараз у меня котка вельмі дзіўна скокнула з пакою, у палёце вылетела і потом такая: усё ў парадку? Я нават не ведаю, зачем яна скакала. Добра. Так, дзе я? Можа, за прывідамі скакала? Што ў мяне за варыянт? Мне трэба ультрафіолет. Мне трэба крыж, бо я не жадаю памерці. Мне патрэбна соль, магчыма. Ці ёсць у нас рэйс, як варыянт? Вось ён, ёсць. Добра, возьмем з сабою соль. Бо калі, я ўжо гаварыў у папярэднім забеге, калі гэта рэйс, то ён не зможа наступіць у соль.
Колькі бы солі я не расклаў і ён павінен наступіць. Як толькі прывід праходзіць па месцу з солью, ён адразу, ну, яна рассыпаецца трошки. Ось. І толькі рэйс можа, ён аніяк не можа ўзаемадзейнічаць з соллю. Таму зараз мы гэта і зробім. Што гэта? А, Буда? Ну, добра. Окей. Які ж высокі будынак, а? Рейс, яно так читаецца. Вось так яно пішецца, я зараз абвёў кругам. Гэта наш кліент, магчыма. Адзін з іх. І яго прасцей за ўсё вылічыць. І гэта не ён. А мы можам выкрэсліваць яго, потому што гэта дакладна не ён толькі што наступіў у... А, у меня ж ёсць чым праверыць. Ультрафіолет. Яшчэ ў гэту наступіў. І ультрафіолета ўсё яшчэ няма. Окей. Крыжак покладем. Раз не любіць солі. Так. Яму і так сваю хапаю. Усё яшчэ даволі цёпла, недастаткова. Узаемадзеянняў у нас таксама недастаткова. Ці ёсць у нас Онрыо? Ёсць. Ультрафіолет трэба сачыць вельмі. Опа, кропачкі. І ўсё. У нас ёсць, засталося 4 прывіды. 4. Але, ведаючы магчымасці прывідаў некаторых, я магу нешта сказаць. Мы дакладна ведаем, што гэта не рэйс. Мы дакладна, я магу сказаць, што гэта не Діоджы. Добра, мяне не збіраюцца забіваць. Діо абавязкова... А, не, пачакайце, гэта можа быць Діо. Тады трошки я у напружанні. Так, добра. У нас ёсць Йокай, які не любіць размову, наколькі памятаю. Трэба паглядзець. Йокай. Так, калі нехта размаўляе каля Йокай, гэта падвышае верагоднасць яго атакі. І Йокай яшчэ сам па сабе глухі прывід. Не, больш ультрафіолет не спатрэбіцца, бо мы знайшлі ўсе ўлікі, якія мы толькі можам знайсці. Зараз пайшлі яшчэ дадатковым рыштункам, бо зараз будзе пытанне таго, перажыву я гэта ўсё ці не. Зараз распавяду асабістасці астатніх прывідаў. У мяне засталося ўсяго 3 як варыянты. Зараз будзем іх выключаць адзін па аднаму, улучшаць, які не з'яўляецца нашым прывідам. Бо гэта трошки прасцей, чым, ну, па тыпу, спрабаваць знайсці асабістасці гэтага прывіда адразу. Вось. Пачнем мы з фантома. Мы, хутчэй за ўсё, нам прасцей будзе зрабіць усё ў наступным парадку. Мы спачатку праверым, ці фантом ли гэта можна зрабіць без палявання, ёсць магчымасць праз фатаграфію. Мы можам даведацца пра Діо падчас палявання, таму што Діо вельмі асабіста палюе, зараз скажу як. І Йокай. Йокай будзе, калі мы не вылучым яго праз на папярэдніх 2, бо ў Йокая вельмі, ну, такое складана доказ у яго, скажем так. Ён не заўсёды працуе, і на гэтай мапе, мне падаецца, у мяне ўвогуле не тое, каб добра атрымаецца. Давайте яшчэ возьмем сабе ладан і зараз ўсё праплануем. У нас ёсць фантом. Чаму я буду рабіць яго першым? Таму што яго можна зрабіць без палявання і можна вылучыць па фотке. У чым сэнс? Фантом заўсёды знікае з фотак. Калі мы зробім фота фантома, ён адразу, то бок дзе бы ён не быў, вось кропачкі, напрыклад, ён ідзе, і мы робім фота фантома. Ён адразу знікне. Усе астатнія прывіды, ну, просто зрабіў фота і зрабіў фота, ён ідзе далей. Але фантом, больш за тое, ён, ты зрабіў фотку, а яго не будзе на фотке. То бок фоткі яго заўсёды знікаюць, яны застаюцца звычайнымі.
Вось калі будзе ён напрыклад будзе нейкі івент свой рабіць, напрыклад пужаць мяне нейкім сваім вобразам, які будзе хадзіць, калі зрабіць падчас гэтага івента фота, ён таксама знікне. Вось такая штука. Таму фантом можна вылучыць. Падчас палявання таксама можа вылучыць фантома, яго амаль не будзе бачна. Уявіце сабе прывіда, якога ты не бачыш, ты толькі чуеш крокі яго. Вось і ён будзе то з'яўляцца, то знікаць, у асноўным знікаць. Усе прывіды міргаюць, яны не заўсёды іх бачна 100% часу, але фантом будзе розніца паміж яго з'яўленнем і знікненнем ну будзе вельмі вялікая, яго будзе больш не бачна, чым бачна. Вось такі у нас фантом. Дзіо, калі ўсё пойдзе хрэнова, у мяне не будзе часу вам распавядаць, як ён працуе, таму распавяду зараз. Дзіо, калі пачынае паляванне, ён заўсёды ведае, дзе вы знаходзіцесь. Заўсёды, увесь час. Ён пойдзе адразу па вашу задніцу. Вам кранты, калі вы хаваецесь. То бок, калі вы сядзіце на месцы, вам дакладна ўсё будзе дрэнна. Пры гэтым гэтая пачвара бегае хутчэй, чым далей яна ад вас. Уявіце сабе гіганцкую мапу, так? На якой вы можете, тут ёсць здаравенныя мапы, напрыклад школа двухпавярховая там з 2 крыламі, ёсць гэты самы як ён навінкі карацей мясцовыя закінутыя там ну для гэтых самых для больных. Вось ёсць яшчэ турма, напрыклад. І вось колькі у мяне гадзін у гульне, дай-ка пагляджу. Дай пагляджу, і мне будзе ніяк не сорамна. 205 гадзін у гульне. Дык вось. Ната Вета добра ўсё ведаю. Так, я ўжо ўсё проста памятаю, як ёсць. Дык вось. Дзіо. Гэтая пачвара будзе несціся проста як балід Формулы-1, ведаеце? То бок вы будзеце чуць, як яго крокі проста зліваюцца ў адзін на вельмі далёкай дыстанцыі. Але чым бліжэй ён да вас, тым больш павольна ён ходзіць. То бок вы можете уйсці ад яго, калі ён каля вас. Калі вы схаваліся ў тупіке, вам кранты. Калі вы ведаеце, куды вы будзеце бегчы, у вас усё ў парадку. Таму мы зараз вырубаем фантома, даведваемся, што гэта фантом накладна. Можна яшчэ з сабой нешта ўзяць. Але навошта, правильно? Я не буду зараз рабіць ідэальнае паляванне, бо у нас не зусім тыя прывіды, на якіх гэта прыемна рабіць, і чым вышэй складанасць, тым менш у мяне жадання рызыкаваць. Ось. Бо я зараз нават не ведаю, колькі ў мяне трываласці засталося. Я хоць і ўзяў там сабе адрэналінчыку, але гэта ўжо настолькі эфектыўна, як дагэтуль. Мы хутчэй страчваем трываласць на высокай складанасці і менш яе вяртаем праз розныя там адрэналіны, более суцішальныя, там супакаяльныя, вось гэта ўсё не працуе. Пум-пум-пум. Привіт. Мне трэба фото зрабіць. Я толькі сфотаграфа... Блядь. Ён зламаў. Гэта быў крусіфікс. Гэта быў наш крыж. -1 з крыжоў. Так, трэба ўключыць... Ён ужо пачаў... Ён зараз паспрабаваў паляваць. Нас выратаваў толькі крыж. Так, таго месца, дзе было, няма схавацца зараз. Трэба шукаць новае. Вось тут. Не, было такое месца. Вось мы тут. Добра. Часткова, хоць трошки бачыць. Бо калі пачнецца паляванне, будзе ўсё зіхацець. Привіт. Есть спадзяванне на кропачкі зараз. Гэта што? Окей, я не ведаю, что это такое. Калі што, бяжым. Чуем... Сразу бяжым.
М-м-м. Окей. Пум-пум. Пум-пурум. Что? Вертай світло. Пурум. Пурум-пурум. Тут нема де сховатися? Шафа зачинена. Добре. Привіт. Криласка, привіт. Який план по збігу від Діо? Калі ён будзе... Блять. Побачите. Да что ты... Не кранай двери. Не твои. Почакайте-ка. А не, ён... Блин, не паспеў сфотаграфаваць. Ён з'явіўся тут. І гэта быў не крыж у парадку, вось он ляжыць, ён цэлы. Гэта быў, ён просто выключыў наш шчыток сам па сабе. Альбо, пачакайце-ка, як он мог яго выключыць, калі выключылася літаральна ўсё? Як гэта працуе? Можа яны нешта змянілі? Я просто не чытаў усе змены ў гэтым патчы, я толькі часткова іх чытаў. Можа, у прывідаў нешта змянілі з інтэракцыяй з шчытком. Привіт. Привіт. Ідзе. Йокай бесіцца ад размоў. І ён глухі. Я таму яго не жадаю зараз разбірацца з ім, таму што калі я пачну размаўляць, ён можа пачаць паляваць. Як пашанцуе. Але таксама ён амаль нічога не чуе падчас палявання. Добра. Як скажаш, привіт. Ён амаль не чуе падчас палявання, і ён амаль не адчувае электронікі, ён толькі бачыць. Ён добра бачыць, дрэнна чуе. Яго варыюць размовы толькі калі ён не палюе. Ён злуецца. Can you hear me, Ghost? Can you talk to me? Are you annoyed by my talking? Пабачым зараз, калі я буду размаўляць зараз, я зараз уключыў, ён пачуе мяне, я зараз, націснуў клавішу. Калі ён зараз пачне паляваць, можа быць гэта ёкай. Таму што яго верагоднасць палявання падвышаецца ў разы. У разы. На вельмі значную колькасць. А тыпу з яго 10-40% маёй трываласці да 80%, нешта такое, падчас, пакуль я гавару. То бок, чым дажэй я гавару, тым больш верагоднасць. Але гэта не вельмі дапамагае зараз. То бок, можа і не ёкай. Але прасцей, нейкі гарантый. У мяне проста няма нейкай гарантый. Па-першае, я не ведаю, ці 80% у мяне. Па тыпу, ці ніжэй моя трываласць за 80% зараз. Хутчэй за ўсё так. І таксама я яшчэ не ведаю на 100%, ці ён можа просто вырашыць не пачаць. Да блин. З'явілася. Я сфотаграфаваў не тое. Блин, прывіт, настолькі нам мікрамомант з'явіўся. Прывіт, калі ласка. Нейкія гукі радномныя. Нічога жудаснага. У мяне ёсць жаданне для гэтай гульні усё яшчэ зрабіць чэлендж. Тут ёсць чэлендж на гэтай іх шторкі можна тады, не? Не. Блин, наколькі цёмна. Тут ёсць проста яшчэ адаптацыя вачэй. Давайте яе выключым, бо яна прыкалдэсны эфект, але ён зараз мне толькі перашкаджае. Бачыце, як па-іншаму ўсё заіграла. Опа, гэта дакладна фантом. Вы бачылі? Я зрабіў фотку. Зараз я вам усё распавяду. Я зрабіў фотку.
і яго эвент яшчэ працягнуўся. Ён стаяў, альбо яна стаяла ў вуглы у чырвоным святле. Калі я сфатаграфаваў, сам вобраз прывіда знік, але эвент працягнуўся. Чырвоны свет застаўся. І зараз я пакажу яшчэ фотку, я просто ждаю бяспецу адправіцца. Давайте прыйдзем у наш трейлер і хутчэй за ўсё на гэтым адправімся далей на наступную складанасць. Ну, можна, ў прынцыпе, тут. Дык вось, глядзіце, бачыце фота. Фота чыстае, празрыстае, ідэальнае, усё і добра бачна, а ніякіх скажэнняў, а ніякага прывіда на самой фотке. Усё добра? Добра. І вось гэта ідэальны паказнік фантома. У мяне даволі рэдка настолькі удалыя фоткі атрымліваюцца фантома, то бок калі на іх нічога не бачна. Калі гэта звычайны прывід, то, па-першае, ён застанецца на фотке, па-другое, будуць статычныя скажэнні, па тыпу вельмі дрэнна захопленая фотка, будуць нейкія артефакты на ёй, нешта такое. З беларускімі нячысцікамі. Ну, няблага, так. Ось, ёсць аналагічная гульня, Demonologist. Гэта літаральна скрадзеная ідэя фазмафобіі, трошкі ў іншым, ну, скажем так, яны перарабілі некаторыя прадметы, яны дабдалі момант, калі патрэбна зганяць прывіда, то бок ты даведваешся, што гэта за прывід. Ты галасуеш, хто гэта, ты лочышся на гэтым выбары, і пачынаецца наступная фаза, дзе вы можете альбо з'ехаць, альбо вы можете паспрабаваць выгнаць гэтага, ну, прывіда, зрабіўшы нейкі рытуал. Там па тыпу дачыняюцца дадатковыя квесты, і ў канцы вы робіце рытуал, які зганяе прывіда. Плюс яшчэ розныя пужалкі на мапах. То бок тут зараз пужалка адзіная, гэта сам прывід. Там ёсць пужалкі, якія не прывязаны да прывіда, плюс яны трошкі вар'ююцца. Але ёсць мінусы. Мап не той, каб мала, іх усяго там 4-5, но не той, каб шмат. Плюс прывіды амаль адзін ад аднаго не адрозніваюцца, і, ну, скажем так, гэтая гульня існуе глубей і, ну, даўжэй, чым фазмафобія, і ў яе... наадварот, фазмафобія існуе даўжэй, чым той Demonologist, і ў ёй ёсць свае плюсы. Ну, то бок, калі задзяўбала фазмафобія, можна яшчэ дэманалагіста пагуляць. Так, у нас ёсць прывід, мы ведаем дакладна, што гэта фантом, і мы можам сыходзіць. А зараз мы падвысім яшчэ вышэй складанасць. Мы пойдзем на Insanity, вар'яцтва. Это самая высокая складанасць у гульні, акрамя моманту, калі вы падвышаеце яшчэ кастомную складанасць, ставіце, на якой можна яшчэ больш чаго накруціць. Зараз у нас, пры нашым раскладзе, зараз запусцім і зноў пагналі. Тую ж самую мапу, бо яна новенькая, свеженькая. І на яе прыкладзе можна ўсё опісваць. Зараз у нас у папярэдняй складанасці, ну, агульна, у гульне, на кожнага прывіда. Помаўчы, калі ласка, ты перашкаджаеш. Дзякуй вялікі. Дык вось, калі дагэтуль у нас было 3 улікі агулам у кожнага прывіда, то зараз у нас будзе, кожны прывід будзе выдаваць толькі адну уліку. Як толькі мы знайшлі хоць адну уліку, мы адразу ўсё, нам няма сэнсу шукаць больш іншае, таму што гэта каток ці прывід быў? На жаль, гэта быў прывід. Нам не пашанцавала. Вось, напрыклад, мы знайшлі ультрафіолет, усё. Наш пошук улік скончыўся, таму што мы застаемся вот з гэтым, напрыклад, спіскам прывідаў. У колькі? У 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 прывідаў. Гэтая складанасць вельмі рэкамендую толькі тады, калі вы ведаеце ўсе схаваныя магчымасці усіх прывідаў. Толькі тады гэта плюс-мінус яшчэ рэальна. А без гэтага гэта, ну, такая сабе складанасць, на якой, ну, амаль немагчыма вылучыць. І неабходнасці няма. Гэта для тых, хто ўжо сядзіць па тыпу больш за 100 гадзін у гэтай гульні. Вар'ятаў па тыпу мяне. Таму яна называецца вар'яцтва. Так. Бярэм зноў нашы прадметы і пабеглі. Прыхажосць якая, я ўжо учора гэта бачыў, закат ёсць, ну, надвор'е закат на гэтай мапе самае прыемнае. Не на нейкай іншай гэта так прыгожа не выглядае. Так, шукаем прывіда, бо зараз часу у нас няма ніякага. Гэта яшчэ больш высокая складанасць, гэта значыць, што мы зараз нашу трываласць трацім у момант. Ёсць прывіды, якія могуць пачаць паляваць літаральна з таго моманту, як ты ўвайшоў у хату. Напрыклад, дэмон.
Дэман вельмі вар'яцкі прывід. Ён літаральна не мае абмежавання, калі ён можа паляваць. Ён проста пачынае гэта рабіць. Давайте мы паўсюль святло включым, тым больш, што мне падаецца, ён тут. Зараз вышэй яшчэ пойдзем. Так, 17 градусаў. Слухайце, гэта дакладна гэты пакой. 11. 100% тут. Зараз гэтае месца не схавацца тут. Трэба будзе шукаць іншае. Пакінула гэта ўсё тут. Будзем уключаць усё святло па дарозе, таму што нам кожны адсотак нашай трываласці спатрэбіцца зараз. У гэту гульню можна гуляць у некалькі чалавек мультиплеерам, і гэта даволі файна. О, костка яшчэ ёсць. Давайте заберем. Будзе маё. Угу. У камандзе ў некалькі чалавек вы можете больш рабіць. Пры гэтым я вельмі рэкамендую выкарыстоўваць унутры чату унутры гульні, бо гэта даволі жудасна, калі ты сядзеш у трэйлеры, нешта там свае рэчы збіраеш, і раптоўна сувязь з усімі абрываецца. І толькі на канале вашым толькі памехі. І больш нічога. І вы застаецеся адзін, таму што ўся каманда памёрла дзесьці там у хаце. Пры гэтым можна некаторыя рэчы рабіць трошкі хутчэй. Напрыклад, зараз я раблю некалькі паходаў да гэтага самага пакою з прывідам, і гэта займае пэўную частку майго часу, але там можна, ну, гэта рабіць проста хутчэй. Вы ўсе ўзялі нейкі набор і пайшлі шукаць. Па-першае, вы можете падзяліцца. Хтосьці аглядае одно месца, другі другое і гэтак далей. Ось ёсць. Гэтыя кропачкі. Давайте пакуль на гэтай сцяне. Мы возьмем хутчэй за ўсё іх больш. Так, адразу адпраўляемся, набіраем яшчэ нашых прадметаў. Можна гэта пакінуць. Вось. У мяне няма, я то, што гаварыў. Есть challenge апакаліпсіс. Гэта самая найвышэя складанасць ва ўсёй гульне, якую толькі можна зрабіць. У апакаліпсіса ёсць 3 стадыі, і ёсць ачыўкі на кожную са стадый. Гэта бронзавая, срэбраная і залатая узнагарода. Залатая узнагарода — гэта самая найвышэя складанасць у гульне. Гэта аніякіх падказак. Вы супер павольныя. Вы павінны гуляць на самай складанай мапе з усіх, і прывід носіцца ў 2-3 разы хутчэй, чым звычайна. Пры гэтым вам патрэбна зрабіць паляванне, у якім вы зробіце ўсе дадатковыя квесты, зробіце фота прывіда, што пры гэтай складанасці гэта амаль смерць, амаль 100%, і выжыць і яшчэ знайсці правільна зразумець, што за прывід быў. То бок літаральна амаль ідэальнае паляванне, акрамя таго, што вам не патрэбна запоўніць ваш фотоальбом фоткамі. Вось уся розніца. Ось, але гэта даволі доўгі грынт, то бок вы залежыце яшчэ таго, якія вам квесты трапяць. Напрыклад, мои квесты зараз знайсці паранармальны гук праз мой мікрафон парабалічны, затушыць свечку і апусціцца па нашай нашай саніці, нашай трываласці ніжэй за 25%. На складанасці апакаліпсіс 3-го ўзроўню на залатым апакаліпсісе ваша трываласць адразу пачынаецца з нуля. І нішто яе вам не вяртае. Гэтыя усе медыкаменты, яны нічога вам не даюць. Так, што ў нас патрэбна? Мы ўзялі з сабой толькі ультрафіолет. У нас ёсць крыж там ужо, альбо што? Няўжо я ўзяў крыж? Я нешта задумаўся, затрындзеўся і згубіў момант. Давайте возьмем соль і возьмем камеру. Так жа, у мяне больше нічога. Так, толькі один слот застаўся. Прыгажосць. На жаль, да вяршыні маяка мы не пойдзем. Пачакайце, маяк не працуе? Не працуе, ўсё ў парадку. Ось. У меня была ідэя на выходных нейкіх, это ўжо працягваецца па тыпу паўгады, каб вы разумелі. Я ўсё гэтую ачыўку жадаю зарабіць. Але, ну, неяк няма жадання сядзець 4-5 гадзін, просто выбіваць яе, таму што яна літаральна трошкі вар'яцкая. Пасля гэтага ў мяне застанецца толькі 2 ачыўкі ў гульне.
Адна з іх гэта памерці ў першую хвіліну ад дэмана. То бок ты заходзіш на мапу, чуеш як прывід. Перазапускаеш мапу столькі разоў, пакуль ты не трапіш на дэмана. Вось. І кожны раз спрабуеш памерці ад яго, табе патрэбна вельмі хуценька памерці. І яшчэ у мяне такія выпадкі былі, але яны тады ачыўкі не давалі яшчэ за гэта, на жаль. Таму яна атрымліваецца ў мяне не атрыманая толькі таму, што, на жаль, я занадта рана гэта атрымаў. І у мяне, з-за таго, што я гуляю трошкі раней, чым яны дадалі ачыўкі, усё яшчэ не зроблена ачыўка прайсці туторыял. Такая вось праблема. Я жадаю пакінуць туторыял на самую апошнюю ачыўку. Не. Таму што чаму не? Так, у нас зараз план. Прывід. Наступае у штосьці. Прывід. Тое, што ты наступіў. Ты пакінуў нам? Так. Слядоў няма пакуль. Ультрафіолет не пацвярджаем. Мы не ведаем, ці ультрафіолет ці не. Гэта не рэйс дакладна, таму што ён наступіў у соль. Can you hear me? Так, зараз уключу. Can you hear me? How are you? How old are you? Are you with us? Can you give me a sign? Are you with us? Так, крыш тут есть. Can you give me your name? What's your name? How old are you? Stop walking around. Can you hear me? Are you pizza? Where are you? Answer me. Do you like potatoes? Have you played Disco Elysium? Have you played Tutorial? Can you hear me? Hello? Please answer me. Can you give me a sign? Please do something. Show yourself. Hello? Anyone here? Нешта не любіць ён размаўляць. Такі сабе прыгод. Не ацэньвае ён маіх жартаў увогуле. А чым з ім размаўляць-то ўвогуле? Калі такая справа. Ультрафіолета пакуль няма нідзе. Ён можа пакінуць яго альбо у вось гэтых праз соль, калі праходзіць, ён можа ножкі свае пакінуць. Альбо калі ён кранае, напрыклад, пераключае святло. Яшчэ варыянт, калі грукае ў шкло, напрыклад, калі ён яго кранае. Ну, то бок такія вось варыянты. Дзеля апошняй ачыўкі можна памарнаваць час. Ну так, у мяне ёсць, ну, на дэмана атрымаць ачыўку гэта таксама пагрынціць не складана. А вось апакаліпсіс гэта такое. Ну, гэта самае складанае выпрабаванне ў гэтай гульні. Вось. Просто, ведаеце, часу тупа не знайду ніяк. Была думка... О, цыгареткі. Поглядзіце. Ля, што знайшоў? Пачакайце, я наступіў тут? Я наступіў у школу. Ну, добра. Наступіў у школу, у вінчык разбіты. Когда вінчыка? Што яшчэ магу зрабіць? Давайте возьмем на усялякі выпадак ладан, бо нешта не ўзаемадзейнічае ніяк. Я придурак. Трэба яшчэ паглядзець гэтыя самыя шары. Можа, з'явіліся. Яны бываюць час ад часу. Нам пашанцавала даволі. Мы на прафесіонале, калі гралі, нам трошки пашанцавала, таму што яны бываюць, з'яўляюцца праз даволі доўгі час. Усё яшчэ няма. Плюс узаемадзейнічае гэты прывід няшмат. І гэта нам альбо не пашанцавала проста з тым, наколькі ён актыўны. Так, я нешта... Так, ультрафіолет. А я нешта... Вось тэрмометр. Яго шукаў. Мінус 5,6. Вось наш доказ. У нас ёсць наша уліка. Так, пайшлі ў наш трэйлер за ладанам, па-першае, таму што далей нам хутчэй за ўсё спатрэбіцца паляванне. Плюс нам спатрэбіцца... Ну можна вось гэта пакінуць тут, бо не патрэбна. У нас шмат прывідаў зараз, якіх трэба праверыць. І зараз пачнем з тых, для якіх паляванне не патрэбна. Гэта будзе складана.
Можа зараз некаторых нават выключым просто з-за таго, што мы ведаем, што гэта халодная тэмпература. Напрыклад, у нас вядома, гэта не дэман, хутчэй за ўсё гэта не дэман, альбо гэта самы лінівы дэман з тых усіх тых дэманаў, якіх я ведаю, таму што ён усё яшчэ не паспрабаваў папаляваць і забіць нас. Дэманы так не робяць. Морой вельмі можа карцей, як это, праклён на нас накладваць. Гэты праклён будзе бясконца здымаць нашу трываласць, калі мы паразмаўляем з морой праз спірітбокс. Нам спатрэбіцца заплечнік з Ghostbusters'у. Так, як мінімум, вітаю, Найдрявец. Морай абавязкова будзе мець на гэтай складанасці спірітбокс, вось гэты вось, праз які я спрабаваў размаўляць. Таму гэта не морай, дакладна. Мы не бачылі аніякіх гэтых самых шарыкаў. Зараз давайте яшчэ раз паглядзім у пакоі. Там было мінус 5 градусаў, гэта вельмі нізка. Пакуль за такой нізкай тэмпературы, я думаю, што гэта ханту, якая любіць халодныя тэмпературы. Так, гэта не мімік, таму што шарыкаў гэтых няма. Нягледзячы на тое, што складанасць, у якой ёсць толькі адна уліка, у міміка заўсёды ёсць гэтыя шары. Нягледзячы на тое, што яны не з'яўляюцца яго улікай. Гэта адзіны прывід, і ён кажа, чаму мімік увогуле, асабістасць яшчэ міміка, акрамя гэтых шароў. Ён кожнай пару хвілін пераключаецца паміж прывідамі. Ён можа быць любым прывідам у любы момант, акрамя сябе. Гэта не змяняе яго улікі, улікі застаюцца такія ж самыя, але магчымасці ўсе змяняюцца. То, калі ён будзе паляваць, змяняецца, то, як ён палюе, змяняецца. І ўсе астатнія взаемадзеянні. Увогуле пачынаецца жэсць з мімікам. Ты думаеш, што гэта адзін прывід, а потым ён робіць нешта іншае. Так. У нас ёсць далей джин, які любіць электрычнасць. І ён ніколі не выключыць... Чакайце-ка. Ён ніколі не выключыць шчыток. Гэта адзіны прывід, які так робіць. Ён ніколі яго выключаць не будзе. І яму падабаецца, калі проста яна ёсць. Бо толькі з ёй ён можа рабіць сваю асаблівую магчымасць. Да яе вяртаемся пазней, калі будзем яго правяраць. Пакуль з-за актыўнасці прывіда я скажу, што гэта цень. Цень адзіны прывід, які спрабуе як мага больш нас падбягаць. Ён амаль нічога не робіць. Ніколі не робіць івентаў, то бок ніякіх пужалак на нас ён не накідвае. Ён спрабуе схавацца і сядзець сябе не адцвечваць. Яго вельмі складана вылучыць. І яшчэ яго асаблівасць. Ён ніколі не будзе паляваць, пакуль вы ў адным пакоі з ім. Ніколі. Наколькі б нізкая ваша трываласць не была, вы толькі выходзіце за парог пакоя, і ён пачынае паляваць. Вось такая хрень можа адбыцца. Так, што мы можам вылучыць яшчэ? Юрэй. Юрэй, яму вельмі падабаецца хлопаць дзвярыма. На жаль, у тым пакою, у якім мы знаходзімся, у якім яго пакой, дзвярэй няма, таму вылучыць яго будзе складаненька. Каго яшчэ мы можам без палявання вызначыць? Онрыо. Онрыо мае наступную асаблівасць. Зараз мы будем рабіць. Спадзяюся, мне не капзда. Давайте. Давайте пакуль прынясу. Мне бы ладан тут і занесці увогуле наверх. Зараз наступная асаблівасць. Онрыо робіць наступнае. Мы ставім, ён заўсёды пачынае паляваць. Так, святло ўключым. Ён пачне паляванне, калі ён затушыць 3 агеньчыка. Ён вельмі не любіць агеньчыкі. Ставім наш адзін агеньчык, другі агеньчык і трэці агеньчык. Калі ён іх затушыць, то зараз я возьму ладан на выпадак, калі ён усё ж таки будзе паляваць. Калі гэта ўсё ж таки ён. Ён затушвае 3 агеньчыкі і дзесьці прыкладна праз 7-8 секунд, можна нават хутчэй, ён пачне сваё паляванне. Там зараз ляжыць мой крыж, які спыніць гэтае паляванне. Такім чынам я магу даволі бяспечна яго праверыць. То бок у яго ёсць 3 агеньчыка, ён іх тушыць. Давайте возьмем нават яшчэ больш ладанаў, яны могуць спатрэбіцца. 2 возьмем.
Ён пачынае паляванне адразу, як толькі 3 дагаснуць, то бок паліць крыж. Это калі нам пашанцуе. Калі не пашанцуе, ён пачне паляваць дзесьці з іншага паверху. І вось тады ў нас усё дрэнна. Ось. Ну, альбо нейк адыдзе, то бок за радыус гэтага крыжа. Хутчэй за ўсё такое не атрымаецца. У нас вельмі добры рыштунак зараз. Да і ўвогуле, па паводзінах прывіда я скажу, што гэта тень. Ну, добра. Ты можаш увогуле памаўчаць. Давайте я выключу. Непрыемна. Плюс яшчэ прывід гэты Онрыо у першую чаргу для яго агеньчыкі працуюць як крыж. Так, давайте яшчэ крыж перакладу. І агеньчыкі для яго працуюць як крыж. То бок калі навокал ёсць нейкі агеньчык, гэта спыніць яго паляванне. Так жа сама як і крыж. Ён проста яго затушыць замест гэтага. Але адрозніць патушэнне агеньчыка і палявання тады будзе немагчыма. Зараз вар'яцкі мод стаіць. Зараз стаіць вар'яцкая складанасць. Яна так і называецца вар'яцтва, але апакаліпсіс яшчэ вышэй. The Longest Journey 1000 адпраўляецца. Вітаю, Камас, у чаце. The Longest Journey апошні раз быў амаль на самым топе. Наколькі памятаю, правильно? Назіраем за агеньчыкамі. Вельмі цікава. Тады нам каб знаць. Зараз усё будзе. Я спадзяюся, што гэта не Revenant. Мне самае небяспечнае гэта зараз Revenant, таму што я просто не ўпэўнены, што ён будзе рабіць. Ну, на гэтай мапе, з ім складаненька будзе, ён будзе даволі хуткі. Яшчэ ёсць блізнючкі. Блізнючкі таксама трошкі не ўпэўнены, як увогуле будзе працаваць з імі на маяку, бо у нас вельмі вертыкальная мапа. Firewatch быў. Зараз яшчэ у нас спіс пракруціцца, я пагляджу. Пакуль назіраю я на прагляд стрыма. Гляджу. Усё яшчэ круціцца для мяне. Далсоўскі камень вылез. Амон засліп. Трошки затрымачка у нас будзе, бо я гляджу на прагляд, які адсылаецца вам. Так, я магу хутчэй яго зрабіць. Ну так, Firewatch на першым месцы і Longest Journey на другім. І даволі далёка знаходзіцца Void Bastards. Нагадайце, хто прасоўваў Void Bastards? Таму што, мне падаецца, на яго некаторы час ужо не закідвалі. Нолікі прыбраць. Ну, як варыянт, так. З нолікамі якая штука? Ёсць жаданне пакінуць гульні, на які, магчыма, вы жадалі бы яшчэ раз закінуць. Ну, па тыпу, каб не забыліся, што у нас быў уже стрым па такой гульні. Але вось... Давайте я, можа, пачну прыбіраць нолікі. Пачынаю, можа, з гэтага тыдня. Бо там уже іх набіраецца даволі нармальна так. Ну, прывіт. 100% тень. Тень не робіць ні халеры. Тень зробіць усё, каб мы не даведаліся, што яна тут. Але наш тэрмометр нам падказвае, што яна тут ёсць. Тэрмометр, што ты гаворыш зараз? Мінус 9 градусаў. Прыбраць тыя гульні, якія стрымер дакладна гуляць не будзе. Ну, у сэнсе. Любая гульня са спіска можа быць у топе. Ну, самастойна я, можа, Гаррі Поттера на PS1 яшчэ далей не буду запускаць стрым, бо варыянтаў у мяне шмат. У мяне вельмі шмат варыянтаў таго, што можна пагуляць. Просто тупо па прыярытэту ён будзе знаходзіцца вельмі далёка. Мне бухаты мінус 9. Блін, табе прывід патрэбны. З Амазона закажы прывіда. Мінус 8. Мінус 9. Мінус 9,8. Гэта недакладная тэмпература. Як вы бачыце, яна змяняецца, але насамрэч у яе ёсць нейкае значэнне. Напрыклад, зараз гэтае значэнне можа быць мінус 10. Зараз яно ўпало да мінус 10. Але потым яно вар'іруецца, дае, ну, дзесьці памылку да 2 градусаў. То бок абірае рандомную нейкае значэнне паміж там мінус 10 і мінус 8.
Слухайте, гэты прывід настолькі нічога не робіць, што я бы сказаў, што гэта цень і пайшлі бы адсюль. Прывіт. Ага, я тут. Думаю, я сышоў. Не. Мои прыкалдасы на яго не працуюць. Ну, градусаў 20 было бы. О! Першая інтэракцыя за столькі часу. Ён патушыў першы ліхтарачак. Давайте. Хутчэй за ўсё, цень. Таму што першая інтэракцыя з'явілася ў той момант, калі я сышоў з пакою. Нічога няма. Я яму не падабаюся. Як я магу яму не падабацца? Не можа быць такого. Опа. Наступная інтэракцыя. Затушыў другую свечачку. Калі зараз, вось реально прывід зараз дзесьці вось стаіць на гэтай штуке, дзесьці вось тут ходзіць. Ёсць яшчэ варыянт паставіць дэтэктары руха. І тады можна будзе прасачыць, дзе ён па пакою ходзіць. Бум-пурум-бум. Зараз адсюль паназіраем. Я толькі одно я не продумаў. Куды я буду хавацца, калі на мяне нападуць? Дзесьці ёсць схавацца? Тут. Ну, магчыма, калі пашанцуе, то мы можам тут перажыць. Нахавацца ў бульбу. Ну, бульбу тут не хопіць, мы ж на маяке. Опа, яшчэ одна інтэракцыя, але гэта не затушаны агонь. Што гэта было? Святло адключу? Не, святло не адключу. Што тут? Тут же нічога няма. А, можа камеру паспрабаваў. А, вось дверку ад шчытка. Так, вось яна. Панута. Дакладна цень. Ну, 100%. Усе інтэракцыі пачынаюцца, калі я адыходжу проста ў іншы пакой. Яшчэ раз. Яшчэ, каб даказаць мою кропку гледжання. Я не упэўнены, ці лічыцца, што я ў адным пакою? Бо я тут не на самом версе. Блин, слухайте. Это можа займаць бясконца. Калі гэта тень? Ну, блин, я не могу поверыць, што гэта штосьці іншае, акрамя тені. Пайшлі. Я... Згортваем нашу аперацыю. Гэта тень. Альбо гэта адзін з самых пасіўных прывідаў, якіх я толькі бачыў. Так. Тень. Поехали, поглядим. Может быть, калі гэта не тень, я буду вельмі здзіўлены. Мне можна выдаляць гульню. Гэта тень. Унізе вось тут напісана. Шейд. Добра. Яшчэ паўтарым. На гэтай же складанасці з адным доказам. З адной улікай.
Так, температура прикладно 14 градусов, правильно? Оглядываем усе пакоі. Добра, што тэрмометр гэты тэрмометр вельмі хутка адлаўлівае тэмпературу, таму мы вельмі хутка заўважым нейкія скажэнні, як толькі мы трапім проста ў пакой іншы. Так, у гэтым пакою до 13 апусцілася. Магчыма, пакуль яго галоўкам адзначым. О, дакладна тут. Можна адразу ўсё раскладаць. Зноў той же самы пакой. Толькі трэба знайсці яшчэ шчыток. Ён падзеўся. Дзе можна будзе схавацца, каб што? Ну, я нешта тут не бачу. Там пакой няма. Оп, блядь. А! Ходить он за мною. Придумал тоже. Так. Зараз пойдем яшчэ за рэчамі, бо не хапаем. Я зламаў гэты самы шчыток. Занадта шмат святла ўключыў. Ладно, вяртаемся з рэчамі і зноў шчыток пераключым. Вось такая праблема. Трошкі, ну, не зусім рэалістычная, а больш для баланса гульні. Святло ва ўсёй хаце ўключыць не атрымаецца. Ні ў однай. Але вы пераключаеце больш за нейкі адсотак у, ну, на мапе, на ўвогуле гэтых ліхтарыкаў. Яны ўсе выключаюцца, а шчыток таксама вырубаецца. Трэба ісці да шчытка, ўключаць яго. Калі ён яшчэ вы неўдала так атрымалася, плюс яшчэ, нагадую, прывід можа іх пераключаць, то бок нават без вашага ўзаемадзеяння гэта можа адбыцца. Але ў большасці прывіды звычайна... хвалі б'юць. Вітаю, вітаю. Вітаю у суполцы. Так, темно. Давай. Я темно, ага. У меня память як его така. Где мой щиток? Включил світло, блин. Пакуль темно, можно одразу поговорить с привидом. Can you hear me? Can you give me a sign? Can you talk to me? Can you show yourself? Where are you? How old are you? Can you see me? Have you played Phasmophobia? Probably not. Do you like video games? Are you watching Twitch? Where are you? Ghost. What's your name? Ёсць нейкая, ну, я не ўпэўнены наконт рэалістычнасці гэтага, але ёсць меркаванне ў суполцы гульцоў, што калі прайзносіш імя прывіда, ён рэагуюць больш. Трэба. Не, прывід не палюю, там просто нейкі нешта стагнала, я трошки паднапружыўся. Спытаць ці гуляў у той клон Фазмафобіі. Так, трэба. Это ж не рацыя. Can you hear me? How old are you? Have you played Demonologist? Do you know this game? Have you played anything at all? Не, нешта. Такі сабе размоўца з яго. Ёсць ачэўкі на тое, што сказаць у гульне? Не, такіх ачэўак няма. Прывід рэагуе на набор у фраз 10, 20, 30, і ў яго ёсць адказы на іх на ангельскай. У яго ёсць гэта самае. Таксама, нават калі ён не распазнае вашыя фразы, ну, гульня не заўсёды можа адэкватна распазнаць тое, што гаворыць чалавек, яна
Кожныя 10 секунд размовы пераключае, спрабуе ўсё роўна адаслаць прывіду хоць штосьці з таго, што вы гаворыце. І ён можа даць вам ужо тады не вельмі, скажем так, удалы адказ на гэта. Калі што, ён не будзе нам запісы ў кнізе рабіць, бо ён літаральна адштурхнуў. Гэта значыць, што ён не будзе даваць гэтай падказкі. Для нас гэта азначае нічога, можна проста не займацца гэтым больш. То бок, ну, выкрэсліваць мы яе не можам, бо прывід усё яшчэ можа мець на гэтую кнігу. Трэба рэчы. Трэба больш прадметаў там. Мы нешта яшчэ не ўзялі, даволі шмат. Нам трэба хоць нейкая уліка. Не, пачакайце, там усё кроме камеры. Крамеры, так, крыжака і кролі, у сэнсе солі. Зараз паглядзім, можа гэта проста прывідныя шары, і тады ў нас рэзка звужаецца кола. Усё яшчэ застаецца мімік як магчымасць. Але гэта ўжо іншая размова. Нешта... Шароў я гэтых не бачу. Не лётаюць. О, бляха. Только не говори, что ты полюешь. Это полевание. А, блядь. А, блядь. Отойди. Суйди. Нечистая. Иди. Все. Я не ведаю, што гэта быў за прывід. Гэта была баньшы. А не, мы нават і блізка не падабраліся да таго, каб вылучыць, што гэта быў за прывід. Добре, паўтараем яшчэ раз. Давайте ту ж самую мапу, пакуль яна мяне не задзёбла. Пакуль яна новенькая, мапа ухапае. Гэта, ну, такое. Зараз іх прыкладна колькі? 10, 12? Нешта такое. Ну, то бок, ёсць чаго абраць. Тым больш, што яны розныя, вельмі розныя па дызайну. Нейкія з іх былі створаны вельмі даўно, нейкія з іх больш сучасныя. Ёсць лепш, горш, ёсць непрыемныя проста. Так, ці ўсё я ўзяў? Усё ўзяў. Пайшлі. У мяне амаль атрымалася выжыць. Я проста хаваўся бясконца за вось гэтым слупом у цэнтры. Паляванне я не вельмі чакаў. Ну, таму што... ну я прынёс крыж і так і не паклаў яго на зямлю. Ну, то бок, мая памылка. Толькі не гаварыце мне, што каля самага... Прывід тут. Літаральна каля самага ўваходу. Can you hear me? Can you talk to me? How old are you? Do you like pizza? Do you like sunshine? How old are you? Where are you? Do you like movies? Many questions. Answer to everything. Hello. Where are you? Are you with me? Can you talk to me? Can you see me? Окей, не вельмі любіце размаўляць. Ну, зато і доўга бегаць не спатрэбіцца. З мінусаў, это тое, што мы не вельмі пасядзім, ну, гэта самае, да шчытка вельмі далёка, і плюс яшчэ да гэтага мы не ведаем, ну, па тыпу, дзе хавацца, куды бегчы, калі... важны момант у гульне, калі прывід пачынае паляванне, ён зачыняе галоўную ўваходную дзвер, яе нельга адчыніць. То бок, калі я тут застануся, то на вуліцу я не выйду. Так, трэба панаставіць кропачак у рознае месца.
Соль яшчэ раскладзем адразу. Каля праходаў. Так, тэмпература падае. Прывід наступіў у соль, але ў нас, на жаль, я ультрафіолет з сабой не ўзяў. Ось, калі гуляеце, калі вас цікавіць такая гульня, то паміраць тут гэта нармальна. У асабістасці самае жорсткае гэта, ну, пачатак, калі ты толькі пачынаеш гуляць. Цікавае, самае зразумела гуляць, калі ты ні халеры не ведаеш. Трошкі цікавей. Ну, каму як падабаецца. Я ведаю людзей, якія гатовыя ісці ў фазмафобію толькі тады, калі яны ведаюць літаральна ўсё пра кожнага прывіда, і толькі тады гатовыя проста паспрабаваць нават пагуляць у яе. А, ну так, я ж не включыў гэты шчыток, які невядома дзе яшчэ знаходзіцца, трэба яго пашукаць. Ось. Першыя ваши забеги гэта абсалютна нармальна, і самае складанае гэта перасіліць сябе і пайсці ў хату. Ну ось дзе сядзіць прывід. Это самае складанае. Вы будете змагацца з самім сабой больш, чым з гэтымі прывідамі. Так. Ну што у нас? У нас ёсць ультрафіолет, ад якога ніякага толку пакуль, таму што ён наступіў ва ўсё, а мяне тут не было. Кропачкі вы яшчэ прынясем. Так, вось кропачкі і камеру. У нас ёсць яшчэ... ну няма месца больш для нічога. Так, нейкае ўзаемадзеянне было, але не вельмі актыўнае. Шукаем іх. Складана бачыць. Дайце мне момент. Зусім не жудасна. Зусім. Вітаю, прывід. Зусім не жудасна. Затое я не бачу шарыкаў. Так, вось тут поставим яшчэ наши кропачкі і зафіксуем іх, бо няма неабходнасці ім рухацца. Блин. Ось так. Добра. Привіт. Позачняў дзверы. Можа, недзе ён пакінуў ультрафіолет свой. Не? Вы паглядзіце. Актыўны прывід. Параўнайце гэта з ценню, якая была дагэтуль. Пайду-ка я адрэналінчыку укалю сабе. Не ведаю, як вы. Нешта мне захацелася адрэналіну. Так, у нас ёсць камера, якая стаіць у пакоі. Мы можам у бяспецы паназіраць за кропачкамі. Трошки. Што яшчэ мы можам зрабіць? Прывід вельмі актыўна. Гэта выкрэслівае цень. Дакладна. Гэта дакладна не рэйс, якая не можа наступіць у соль. Гэта... Яна не адказала на мае размовы ў Spirit Box. Гэта значыць, што гэта не Дио і не Морой. Яны абодва патрабуюць абавязкова Spirit Box. Далей у нас гэта не дэман, бо дэман бы ўжо пачаў спрабаваць мяне забіваць. Толькі з моманту, як я зайшоў. Кропачак я таксама лётаючых шароў не бачыў, таму гэта не мімік. Што гэта яшчэ можа быць? Пакуль аніякай адзнакі больш няма. Нам трэба даведацца якую-небудзь, проста якую-небудзь рэч даведацца пра прывіда. Паставім яшчэ одну камеру, каб яшчэ адзін вугал мець у гэтым пакоі. Пакой вельмі невялічкі. Яшчэ і літарай Г, таму складаненька ўсё пабачыць адразу.
даволі холодна, можа быць. Блин, пастаўся неяк падлогу. Тэмпература. Неяк у нас тэмпература 4 градусы, высока. 20 градусаў у гэтым пакоі. Ну то бок параўнанні з суседнімі пакоямі гэта капец як высока. У сэнсе капец як нізка. Можа прывід хочаш хтосьці якую-небудзь дзверы зачыніў не сваім эвентам. Бум-бум-бум-бум. Калі ласка, не забівай мяне. Так, у нас ёсць две камеры. Кропачак я, ну, гэтых лётаючых шарыкаў я ўсё яшчэ не бачу. 0. Што мы яшчэ можам? Надпісаў у кнізе яшчэ не было. Ультрафіолета невядома. У нас няма нічога. Мы выключылі тыя варыянты, якія хутчэй за ўсё, чым яно не з'яўляецца. Ёсць адзін прывід, які вылучыць, пакуль ты знаходзішся ў пакоі, амаль немагчыма. Можа, гэта ён. Можа, мы зараз змагаемся якраз з Горыо. Горыо? Ён мае кропачкі. І гэта яго, у нашым выпадку, гэта будзе яго адзіная уліка. З асабістасцю. Горыо бачна на кропках толькі тады, калі ты не глядзіш сваімі вачыма на яго. Гэта значыць, тут трошки трэба удакладніць, Горыо можна пабачыць з машыны праз камеру, альбо з камеры, калі ты знаходзішся ў іншым пакоі. Інакш ён з кропкамі взаемадзейнічаць не будзе. Калі ты знаходзішся ў тым жа самым пакоі, што і Горыо, ніякіх кропак вы не пабачыце. Сваімі ўласнымі вачыма вы кропак таксама не пабачыце, толькі праз камеры. І тады гэта пераўтвараецца ў гульню, якой я сяджу і назіраю проста вось на камеры сяджу. Тым больш, што гэты прывід час ад часу, як было бачна, яна можа яна гэта, судзячы па гуку, яна будзе поўзаць яшчэ па зямлі. Добра, што не па паталку. Не па... Так. Не. Што я магу зрабіць? Калі гэта не Горыо, у нас проста яшчэ да халеры шмат іншых варыянтаў. То, што яшчэ не праверыў? Ультрафіолет. Ну, я глядзеў, спрабаваў паглядзець хоць штосьці. Нізкія тэмпературы пакуль няма. ЕМФ яшчэ нават недастаткова было ўзаемадзеянні такіх. Прывід з намі не размаўляў. Давайте возьмем яшчэ адзін шот і паспрабуем зноў паразмаўляць з прывідам, пахадзіць па пакою. Опа, ўзаемадзеянне. На троечку. Температура 2 градусы. Давайте яшчэ патрымаем, можа тэмпература іншая будзе. Усё яшчэ 2 прыкладна 2 градуса. Я так разумею, гэту інфармацыю пра прывідаў можна толькі з уласнага досведа. Так, узаемадзеянне было. Дзверы. Не. Давайте будем трымаць вось прыкладна ў такім стане дзверы. Я так разумею, гэту інфармацыю пра прывідаў можна толькі з уласнага досведу падтрымаць, у гульні няма падказак. Ёсць падказкі, але яны расплыўчатыя. То бок вы, ну, гэта будзе вельмі складана зрабіць такі вынік. Калі ўжо ведаеш, у чым асабістасць прывіда, толькі тады яна неяк спалучаецца. То бок, напрыклад, Горыо, давайте я выйду. Прыклад Горыо, у яго, па-мойму, зусім нейкая херня напісана. Не, удакладнілі. Раней такога не было. Калі Горыо праходзіць праз кропкі, выкарыстоўванне відэакамеры адзіны шлях, каб пабачыць яго. Моц. Горыо будзе з'яўляцца на камеры толькі тады, калі там навокал няма людзей. Слабасць. Іх рэдка можна пабачыць далёка ад месца сваёй смерці. Апошняя не вельмі даволі расплывістая, але яна адзначае, што Горыо адзіны прывід, які ніколі не будзе, па-першае, ён далёка не ходзіць ад пакоя, а па-другое, ён ніколі не змяняе свой пакой. Мы яшчэ ні разу не бачылі гэтай механікі, яна просто не пашанцавала, я скажу. Таму што прывіды могуць змяняць свае пакоі. То бок мы ведаем, што ён зараз у гэтым пакоі, гэта яго асноўны пакой, галоўны пакой. Але мне падаецца, зараз адбываецца канкрэтна тое, што я маю на ўвазе. Тэмпература ў гэтым пакою трошки падвысілася. Яна ўжо ў 3 градуса, 4.
А тут 8 градусаў 9. Ёсць верагоднасць, што прывід перайшоў у гэты пакой. Але гэта верагоднасць, гэта не абавязкова. Давайте размясцім новыя рэчы, частку нашых рэчаў тут. Напрыклад, нам можна кропачкі ўзяць і пераставіць камеру. Бо калі галоўны пакой прывіда змяніўся, гэта значыць, што гэта не горыл. Гэта дакладна не ён, але гэта такі шлях, які складана вылучыць. То бок, ну, можа зараз усе запісы яны палепшылі і трошкі больш зразумела, што чым з'яўляецца. Ну, ось так і пакінем. Яшчэ, можа, одну камеру прынясем. Тады яшчэ мае сэнс прынесці яшчэ адзін крыжык на той пакой, каб ён там закрываў яго. Ось. На ўласным досведзе самы надзейны план гэта паглядзець YouTube альбо пачытаць вікі. Вікі даволі празрыстая, на ёй усё распісана, ўсё гэта распавядаецца там. Давайте яшчэ, можа, пакінем. Не ёсць месца для прадмета. Лепей прачытаць вікі, лепей паглядзець відосы, якія распавядаюць, як гэта працуе кожны прывід. Так не цікава. А на ўласным досведзе я скажу, што вы, ну, на ўласным досведзе вы далёка не ўедзеце. Ну, па тыпу, нейкае нешта вы здагадаецеся, як яно працуе з падказак, але далёка не поўнасцю, гэта будзе складаней. Так, ультрафіолет, ультрафіолет, ультрафіолет. 200 гадзін, я скажу, для гэтага недастаткова. Некаторыя рэчы, каб вы разумелі, распрацоўшчыкі ідуць наступным шляхам. Яны не халеры, калі раней яны змянялі прывідаў, яны не халера не гаварылі суполцы. Суполца эксперыментавала, разбіралася, як розныя рэчы працавалі, вакол кожнага прывіда было шмат міфаў, якія людзі, ну, па тыпу разбіраліся і развінчвалі. Ну, то бок, такі працэс даведвання. Вікіпедыя зараз па гэтай гульне, гэта якраз такі собраная рэч кам'юніці. Так, ну, спірітбокс хутчэй за ўсё не, можна нават забіць на яго. Камера ўжо ёсць. Кнігу можна яшчэ пакласці адну дадатковую, каб была больш верагоднасць, што прывід паспрабуе ёй скарыстацца. Так, што яшчэ я магу з сабой узяць? Давайте возьмем... Ладан у мяне ёсць з сабой, так? В прынцыпе... Давайте возьмем... Упершыню за гэты час я скарыстаюся дэтэктарамі руху. Дэтэктар руха у мяне зараз 3-го ўзроўня. Ён працуе па плошчы. Вось такое кола робіць навокал. Ён правярае ўсё навокал і рэагуе, калі хтосьці ўваходзіць альбо сыходзіць з... Інтэракцыя. Ось тут. Оп. Святло выключылі. Чаму нідзе няма нічога? Ага, прывід зламаў гэты самы. Блин. Зараз трэба шчыток уключыць. Найлепшы варыянт, каб пачаць у каампе і гуляць з чалавекам, які гуляе на тваім узроўні. Так. Альбо варыянт, я скажу, для кожнага свой варыянт. Таму што камусьці вельмі жудасна аднаму з чалавекам, які не ўпэўнены ў сабе. Камусьці важна папужацца. Ну, па тыпу, яны ў першую чаргу гуляюць у гэту гульню дзеля пужалкі. І для такіх людзей любая, ну, тое, што ты забіраеш веды, ну, ты даеш веды пра гэту гульню, гэта крадзеш іх досведу. Ну, па тыпу, крадзеш іх як это? Развлекалова для іх, карацей, у гульне, то бок сэнса гульні, для якога яны гуляюць. Таму залежыць ад таго, во што вы гуляеце, дзеля чаго вы гуляеце. Я пачаў гэту гульню гуляць з сябрамі, якія ведалі, некаторыя з іх ведалі, што рабіць, але яны нічога не гаварылі. Я дастаткова напужаўся ў гульне і потым пачаў задаваць пытанне. Потым, ну, мы дамовіліся, што калі я пачну задаваць пытанне, чалавек потым пачне гаварыць, што рабіць-то увогуле. Вось. І калі я зразумеў, што ў гэтай гульні ёсць пазл, я зачапіўся гэтай 200 гадзін гульні, я не на пужалцы. Ну, то бок, мяне не настолькі гэта ўсё пужае. Мне цікавы працэс, ну, пазла, які вырашаецца. У кожны раз ты выходзіш на мапу і не ведаеш, што будзе атрымлівацца. І зараз я ні халеры не ведаю пра прывіда. У мяне няма нічога. Мы можам паспрабаваць ўсё роўна вылічыць прывіда, ну, нават на тым, што ёсць. Толькі трэба падрыхтавацца, хавацца ад яго. Таму што
у паляванні вельмі шмат розніцы ў розных прывідаў. І праз паляванне можна шмат чаго сказаць пра прывіда. Пра некаторых з іх, не пра ўсіх. Некаторыя з іх даволі такія стандартныя, скажем так. Трэба нейкае месца. Тут не схавацца. Давайте яшчэ праверым наверсе што-небудзь. Тут таксама не схавацца. Не бачу аніякай хованкі. Тут таксама не. На гэтай складанасці хованак амаль не будзе. То бок мы тут сам на сам. А пачакай-ка, на тваім узроўні ты што мела на ўвазе? Які ведае на тваім узроўні? Ты маеш на ўвазе, што на па тыпу ўзроўні таго, хто пачаў гуляць, альбо на маім узроўні на маім узроўні, у сэнсе. Тыпу шмат ведаць. На добрым узроўні. Не, гэта не абавязкова. Калі зноў жудасныя гукі, але прывід не палюе. Я не магу знайсці месца для хавання некага. Калі мэта напужацца, не ведаць нічога пра гэтую гульню, ідэальны варыянт. Калі вашае жаданне пагуляць у хорар, тады гэта ідэальна. Ось, таму што вы атрымаеце шмат адреналіну, вы не ведаеце ні халеры, вас бясконца забіваюць, і вы не можете зразумець, што рабіць-то. Ось, у вас ёсць туторыял. Туторыял распавядае, зараз сучасны туторыял, які ён ёсць. Ён распавядае аб тым, як гульня працуе. І даволі неблага ўводзіць вас у гульню. Вы ведаеце асноўныя інтэракцыі з усім. Якога хера прывід? Ідзе? Я ведаю, што гэта за прывід. Зараз да мяне дайшло. Мне падаецца, я разумею, чаму ён амаль нічога не робіць зараз. Мне патрэбна хоць нейкае пацвярджэнне гэтага. Адзінае, што ў мяне літаральна няма нічога. Зараз маё меркаванне, што гэта Сэй. Вось гэты прывід. Што яму патрэбна? Надпіс у кнізе. Купіць і выключыць святло. Вяртай назад. Дзверы? На якіх няма ніякіх пячаткаў. Што для цябе патрэбна? Так, кніга. Ультрафіолет не. ЕМФ не. Кропачкі. Альбо... Шарыкі. Добра. Я ўжо. Ёсць шарыкі, якія не заўважыў. Увесь гэты час у нас няма нічога. А маё меркаванне, што гэта Сэй. Зараз самая найлепшая моя версія, але гэта з асабістасці прывіда. Памятаеце, прывід быў вельмі актыўны ў пачатку. Сэй мае... Так, give us a sign, было бы няблага. Прывід, дай хоць што. Так, тэмпература. Прывід змяніў пакой. Зараз ён у гэтым пакоі. Тут 2 градусы. У гэтым пакоі 13 градусаў. То бок ён змяніў месца. Гэта не горыла дакладна. Дакладна не ён. Зараз яго прыбярэм са спісу, толькі яшчэ пабуду ў гэтым пакоі. Ёсць Сэй. І Сэй гэта вельмі жудасны прывід, але толькі ў пачатку гульні. Сэй мае узрост. То бок у яго ёсць некая пэўная колькасць... Бляха. Где ты прывід? У яго ёсць пэўная колькасць гадоў. У кожнага прывіда ёсць пэўная колькасць гадоў, якая генеруецца на пачатку таго, калі вы на пачатку мапы. То бок вам генеруецца рандомны прывід, рандомна расстаўляецца месца і таксама ўзрост прывіда. Усе прывіду маюць, калі у іх пытаць, наколькі яны старыя, звычайна яны адказваюць нейкую херню, але ёсць верагоднасць, што яны скажуць свой узрост. Таксама ёсць прадмет у іджы дашка, якая, для размовы з прывідам. Можна спытаць, які ўзрост у прывіда. Гэта адно з пытанняў. І прывід вам адкажа. То бок ён перавядзе, там такая плашачка, якая перавядзецца на патрэбныя лічбы. Адзінае, што ва ўсіх прывідаў узрост не змяняецца. Толькі ў Сэй ён змяняецца. І чым вы даўжэй знаходзіцеся каля гэтага прывіда, тым старэй гэты прывід становіцца. У яго змяняецца ўзрост, і адказ на пытанне яго ўзроста будзе таксама змяняцца. У чым розніца паміж маладым і старым прывідам? Сэй канкрэтна.
у тым што малады прывід сэй малады сэй ён будзе вельмі актыўны, ён будзе спрабаваць вас забіць як мага хутчэй, ён будзе ўзаемадзейнічаць з вами вельмі шмат і таксама будзе паляваць вельмі хутка. То бок амаль гэта адзін з прывідаў, які вельмі рана пачынае паляванне. Але чым вы даўжэй знаходзіцеся каля яго пакоі, тым больш яго падае ўзрост, і у выніку ён будзе вельмі павольны прывід падчас палявання. Вельмі позна яго шкала, у які момант, які ён можа пачаць паляваць, будзе на вельмі нізкай вашай трываласці, і таксама ён будзе адказваць па-іншаму, па тыпу на свой ўзрост. Вось асноўныя адрозненні. То бок мне падаецца, што адбылося зараз, гэта тое, што я зайшоў у пакой літаральна адразу сэй. Я яго доўга не шукаў. І я пачаў яго старэць, ён пачаў старэць. Кожны раз, калі я заходзіў, і я бавіў час, вельмі доўга бавіў час з гэтым прывідам. У выніку я зрабіў так, што ён састарыўся. І ён зараз амаль не можа на мяне напасці. Каб пацвердзіць гэта, мне трэба знайсці ўліку, хоць якую. На жаль, прывід з кожным сэй, чым старэй ён становіцца таксама, тым менш узаемадзеянняў ён робіць. Ультрафіолета ўсё яшчэ няма. Я думаю, гэта не ультрафіолет. А гэта значыць, што гэта не абакі. Гэта не горую, таму што змяніўся пакой. Гэта не джин, таму што выключыўся гэты самы шчыток. Вось. Шчыток. Джин не можа выключыць шчыток, таму што яму падабаецца электрычнасць. Прывіт, хопіць. Якога хера прывіт? Далося альбо ён? Окей. Можа гэта іншы пакой увогуле? Ці можа быць так, што вось гэтае маленькае памяшчэнне насамрэч асабісты пакой? Не, гэта частка вялікага пакоя. Тут 15. Тут 1 градус. Што можа быць за... Я не ведаю. Прывіт. Холод. Ну? Опа. Гэта не сэй. Я ведаю, што гэта за прывід, і я... Я ставлю на мару. Зараз... Рэзка змянілася меркаванне. Добра, глядзіце. Перад тым, як пакінуць, я распавяду, чаму. Я зараз уключыў святло. Увесь час прывід спрабаваў выключыць святло. Мара ненавідзіць святло. Мара заўсёды будзе спрабаваць выключыць святло. І вы бачылі, колькі разоў я выключыў гэтае, яна выключала гэтае святло, а я его пераключаў уверх. Зараз што адбылося? Я уключыў святло, і імгненна святло пераключылася назад. Гэта толькі адзін прывід. Альбо нам мне пашанцавала так, таму што гэта можа тэарэтычна зрабіць любы прывід. Але гэта асабістая магчымасць Мары выключыць святло праз паўсекунды пасля таго, як вы уключыце яго. Апісанне Мары. Давайте пачытаем, я не ведаю дакладна, што там ужо. Так, Мара гэта сродак усіх кашмараў, якая робіцца больш моцнай у цені. Гэта не можа быць мімік. Калі б гэта быў мімік, мы б побачылі шарыкі у камеры. Абавязкова яны бы былі. Але, на жаль, я іх нідзе не бачыў, колькі не правяраў. Так? Так. У Мары падвышаная верагоднасць таго, што яна нападзе падчас цемры, у цемры. Слабасць. Уключэнне святла навокал Мары зніжае яе верагоднасць атакі. Нічога не гаворыцца пра гэтае пераключэнне, перашчолкванне, і нічога не гаворыцца пра тое, што Мара яшчэ спрабуе заўсёды перасунуцца ў пакой, у якім святла менш. То бок, напрыклад, калі вы ўключылі, у вас ёсць 3 пакоі, звязаныя паміж сабой, і вы ўключылі святло у пакоі, у якім знаходзіцца Мара, і яшчэ ў нейкім пакоі. Яна паспрабуе перабрацца ў пакой, у якім святла няма. Яе выбар будзе заўсёды, прыоритэтам будзе тое, што знаходзіцца ў цемры. Вось. У нашым выпадку мы пачалі ўключаць святло каля ўвахода. Вось зараз, калі глядзець на лапу, вось там зайшла ў тэрыторыю. Каля ўвахода яна тусіла, мы бясконца ўключалі святло, і яна перайшла ў вялікую залю. Тут. Я думаю, калі мне не пашанцавала, то гэта Мара. Ну, то гэта, наадварот, не Мара, калі мне не пашанцавала, потому што
Таму што ёсць невялічкая верагоднасць таго, што проста ў момант уключэння святла прывід вырашыць яго выключыць. Ёсць такая невялічкая верагоднасць. Альбо я мог незаўважна для сябе націснуць на пераключаць 2 разы. Такое таксама магчыма, проста мая незаўважнасць. Калі гэта мара, то яна павінна альбо напісаць у кнізе, давайте паглядзім лепей праз гэты спіс, тут не вельмі зручна. Альбо павінна празмаўляць праз рацыю, альбо паказаць шарыкі, альбо напісаць у кнізе. Нічога з гэтага, ну, нешта я не бачу. Блін, у мяне зараз з'яўляюцца сумневы. Давайте яшчэ раз паглядзім. Ну мы можам гэта з нашага трэйлера паглядзець. Так. Ніякіх шарыкаў. Толькі нашыя кропачкі лётаюць. Дзе яна? Яна зараз літаральна кранула дэтэктар. Чую, толькі не пабачыў нешта зялёненькага. Ну яна карацей... Опа! А гэта не мара. Мара яшчэ не можа ўключыць святло. Капец, вы бачылі? Яна ўключыла і выключыла яго. Мара не ўмее ўключаць святло, таму што ёй не падабаецца святло. Яна ніколі яго не ўключыць. Таму гэта не мара. Добра. Я толькі што амаль не зрабіў памылку і не сышоў з мапы, калі падумаў, што гэта я пераключыў. Проста пашанцавала прывіду. Працягваем наше даследаванне. Я толькі што амаль не страціў грошы. Ну як не страціў? Я проста атрымаю значна менш, амаль бессэнсоўна менш. Можна было нават не спрабаваць гэтую мапу. Так. Узаемадзеянне, хоць нейкія. Прывіт тут. Мы можам паспрабаваць паразмаўляць з ім. У нас шансаў не тое, каб шмат. Ведаеце што? Я прынясу яшчэ дэтэктараў руха, каб дакладна ведаць, у якім пакоі, ну, не толькі ў пакоі, а яшчэ сачыць, дзе ён ходзіць, гэты прывід. Бо у нас толькі адзін знаходзіцца, і шлях не вельмі прасочваецца. Я скажу, што я буду ўпэўнены, што гэта мімі, калі паводзіны прывіда уключыла святло яшчэ і тут. Ну, гэта дакладна не мара. Так. Вось тут заўважылі. Так, тэмпература. 2. 1 градус. Тут зараз ходзіць 16 градусаў у гэтым пакоі. Прывіт. Ты мяне хвалюеш. Дай мне хоць што-небудзь. Я не ведаю, у мяне я не сачу, колькі часу я на гэтай мапе. Але, ну, дакладна да халеры. Так, нашай верагоднасці. Сэй пакуль што на самым высокім месцы. Ну, па тыпу, з таго, што я бачу. Таму што прывід усё яшчэ не палюе. Нягледзячы на тое, што я ўзяў сабе... Добра. Это павінна было знізіць маю трываласць вельмі моцна. А кожныя такія падзеі, яны зніжаюць трываласць. Таму я спрабую ад іх збегчы, бо мне тады больш шансаў выжыць. Так. Ну. Зноў узаемадзеянне. Але усе гэтыя ўзаемадзеяння ніводнага ультрафіялета. Можна нават не правяраць, ужо мне падаецца. Ні разу дзверы не былі зачынены поўнасцю. Гэта не Юрай, які абажае зачыняць дзверы. Калі ёсць магчымасць, ён хлопае дзвярыма. Але хлопае дзвярыма не падчас эвентаў. То бок, ну, у прывіда ёсць эвенты, вось гэтай пужалкі разныя. Тады звычайна дзверы хлопаюць. Але Юрай робіць гэта нават без нічога. Проста сама па сабе дзверы слопаюцца. Опа. Я чую узаемадзеянне. Вось тут. Слухайце, ёсць яшчэ адна верагоднасць. З такім узаемадзеяннем дзіўным
по типу двух пакоях. Я думаю, што гэта блізнючкі. У нас зараз два кандыдаты ёсць, цэй і блізнючкі. Блізнюкі гэта два прывіда. Ну як, гэта адзін прывід, але ў двух варыянтах. Калі прывід узаемадзейнічае з чым-небудзь, ён аўтаматычна узаемадзейнічае дзесьці яшчэ. Вось, напрыклад, як тут. Ён нешта кранае, з чымсьці дзесьці кідае. Калі мы зараз знойдзем нейкіе ўзаемадзеянне ў гэтым пакоі яшчэ след, які застаўся, то хутчэй за ўсё гэта блізнючкі. Але няма. Тады што у нас яшчэ можа быць? Чаму святло выключылася без... Шмат узаемадзеянней. Плюс блізнючкі, калі пачынаюць паляваць, пачынае паляваць адзін з іх. Ёсць два блізнючка, які адзін з іх мае ён трошки больш павольны, і ёсць блізнюк, які больш хуткі. Розніца іх вельмі невялічкая, яе можна пачуць, але гэта даволі складана. А вось і першае паляванне. Слухайте, я настолькі ждаю ў туалет, зараз мне трошки жудасна, і давайте я хутенька ў туалет збегаю. Пастаю тут звонку. Зараз буду. Дайте мне момент. Катошкі мяне не захапілі, мяне захапіла трошки жудасна, мне быў патрэбны хоць невялічкі крапынак. Так, у нас зацягваецца проста раунд, прывід ужо пачынае паляваць, у нас скончваюцца нашыя шоты, у нас усё яшчэ няма нічога, прывід наў не даў, просто няма нічога.
Гэта не горую, таму што пакой змяніўся. Можна было б пасядзець некаторы час. А вот ён можа тусіць больш у іншым пакою. Вось тут. Гэта не горую, таму што кропачак не было ніякіх, і плюс яшчэ горую не можа замяніць пакой, правильно? Ёсць верагоднасць, што нам магло не пашанцаваць, і прывід проста не перасоўваўся ніколі ў іншы пакой, а заўсёды заставаўся, ну, яго галоўны пакой заставаўся ўсё ў адным месцы. Ось. Давайте возьмем яшчэ адзін ладан. У нас я трошки пабойваюсь, таму што я не ведаю мапы. Ну, добра. Я не ведаю, дзе можна схавацца. Мне просто невядома. Давайте паглядзім. Трэба знайсці месца, дзе можна схавацца, тады мы можам паспрабаваць просто вызначыць прывіда па паляванню яго. Нават не гледзячы на тое, што ў нас няма нейкіх падказак больш. Вось зайшлі, адразу ён спаліў... Ага, тут няма. Добра, усё... Ну як добра, усё дрэнна. Давайте я возьму хоць гэты сабе. Наши крыжыкі зараз усе спаліць толькі. А мы ад гэтага не даведаемся ні халеры, правильно? Трошки яшчэ дадзім нам часу, каб даведацца хоць якую падказку ад яго. Пакуль што самыя высокія верагоднасці мы выкрэслілі 10 палову. Мы можам пахадзіць яшчэ з мікрафонам і спадзявацца, што гэта банші. Гэта можа быць тэарэтычна банші, але лепей знайсці хоць якую-небудзь падказку на яе. Ну, ўсё магчыма, насамрэч. Ну так, глобальна ўсё магчыма. Самае верагоднае, мне падаецца, гэта Сэй. Таму што вельмі агрэсіўная ў пачатку, амаль нулевая ў канцы. Электрамагнітнага поля не было аніякага. Ультрафіолета не было аніякага за ўвесь час. Мінус яшчэ наш крыж. Наша стратегія будзе бегчы наверх куды-небудзь, а потым імправізировать. Прывіт, усё яшчэ там. Прывіт, ідзе да мяне. Не ідзе ўжо, вяртаўся. Дапамагаюць зараз... Оп. Пасядзім у цябра. Ай, ну табе. Ну, адчапіся ад мяне. Вось адсюль паназіраем. Оп, палюю. На вельмі высокай хуткасці. Я не чую. Гэта Діо. Гэта, походу, Діо. Так, гэта, походу, Діо. Вельмі хуткі прывід. Вельмі хуткі прывід. Носіцца як Формула-1. Зараз яшчэ альбо я памру, альбо я атрымаю свой доказ. Я не ўпэўнены до конца. Гэта будзе альбо смерць, альбо доказ. Гэта можа быць Ревенант яшчэ. Але Діо павінен адказаць на спірітбокс. Дзе мой спірітбокс?
Я його покинув. Can you hear me? Can you talk to me? Where are you? How old are you? Are you with me? Are you Dio? Are you here? Hello? Answer me, please. Hello? Where are you? Can you talk to me, please? Can you hear me? Can you give me a sign? Can you please not hunt me? Where are you? How old are you? Hello? Ghost? What's your name? Can you see me? Can you not hunt me, please? Give me some time. Hello? Do you like potatoes? No? Are you potato? Are you cat? Can you meow for me? Getting attacked left. Here we go. Так, гэта Dio. Так? Першы адказ. Гэта зніжае нашы варыянты. За ўвесь час я столькі ў пачатку хадзіў, я малю на 100% упэўніўся. Рим-тим-тагри-рим-тим-тим. Так. Глядзім варыянты. А ў мяне быў варыянт тых самых близнючкоў. Я не думаю, што гэта близнючкі, там было вельмі хутка, занадта хутка для іх. Гэта не Онрыо, які звычайная хуткасць у яго. Ні Йокай, ні Полтергейст, і ні Спіріт, і ні Фантом. Гэта ўсё яшчэ можа быць морой. Адно з двух. Это просто моя праверка будзе залежаць ад таго, типа, по тыпу, ці запаволіцца прывід, калі будзе каля мяне. А гэта значыць, што я буду рызыкаваць сваім жыццём. А чаму складана зараз? Я чуў вельмі хуткага прывіда, які вельмі хутенька тык-тык-тык бег да мяне. Гэта можа быць Dio на высокай, вельмі далёка ад мяне, альбо Морой, Морой проста вельмі хуткі. Таму што Морой будзе мець нармальную хуткасць пры высокай трываласці і вельмі высокую хуткасць пры нізкай трываласці. Плюс Морой яшчэ праклінае персанажа, і ён зараз пракляў мяне. Вось калі ён адказаў мне на маю рацыю, ён пракляў мяне гэтым. І моя трываласць бясконца будзе зніжацца, пакуль я не выкарыстаю адрэналін, які, па-мойму, мне ўжо скончыўся. Адзіная верагоднасць, як... Так, у мяне няма іх. Адзіны варыянт, як адзначыць аднаго альбо другога, гэта сядзець у бяспечным месцы, і калі цябе ведаць, куды бы ты будзеш бегчы, і калі цябе знойдзе гэты прывід, то гэта будзе Dio. Таму што Dio ведае, дзе ты знаходзішся. А Морай не. І моя праблема зараз у тым, што мне, каб прайсці проста, трапіць у якое-небудзь месца, хоць трошкі вышэй, мне трэба абысці гэтага прывіда. Давайте возьмем яшчэ Ладана. Вітаю, Багадумка. Так, давайте возьмем яшчэ Ладан, іх будзе 2. Мы схаваемся, мы пойдзем на вяршыню маяка, сядзем там на самым версе, і калі туды прыбяжыце Dio, то гэта Dio. Ну, по тыпу. Лагічна, так? Ну, падрыхтаваліся і пабеглі. Зараз паляванне пачнецца літаральна амаль адразу. Блять. Отъебися. Мы можем просто быць тут, на гэтым паверсе, і спадзявацца, што ён нас не знойдзе. Тыпу, калі пачнецца паляванне, ён можа просто прыйсці сюды. Калі ён прыйдзе сюды, ну нормально, давайте тут парызыкнем. Чуеце? Так, гэта Dio. Вельмі павольненька, вельмі імгненна да мяне дабраўся, і зараз я магу просто пешком ад яго сысці, таму што ён вельмі павольны каля мяне. Гэта 100% Dio. Усё, паляванне скончылася. Там была формула такая. Імгненна з 3-4 паверхі уверх, просто спачатку палявання. Жудасная херня. Асабістасці, калі вы... Зараз я просто чуў яго, я яго не бачыў.
Уявіце сабе вельмі длинны калідор. І потым на вас просто як баліт нясецца прывід. Ну, кадзіла я не выкарыстаў, мне ўсё яшчэ засталося. Гэта было кадзіла было хутчэй на выпадак, калі гэта быў бы морай, бо морай бы не спыніўся, ён бы працягнуў на вельмі высокай хуткасці да мяне бегчы. І вось тады мне кабзда была бы. Хутчэй за ўсё я бы гэта не перажыў. Так, гэта быў Діо, і ён вельмі не жадаў адказваць нам на нашыя пытанні. На жаль. Згубілі за гэтага просто да халеры часу на гэтай мапе. Добра, добра. Добра, што вызначылі. Няблага атрымалася. Вельмі такія, нягледзячы на тое, што адну мапу ганялі сёння, ну, па тыпу мы ў розных складанасцях папраходзілі, але прыкладна так выглядае ўся гуня. Ну, па тыпу, неважна на якой вы мапе. Мапа можа быць розная. Мап усяго, колькі тут? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 мап. Вось. Пакуль планаў на новых мапы няма, мы чакалі гэты маяк мы чакалі 10,5 гады, там 2. Яны яшчэ плануюць перарабіць некаторыя са старых мап зараз, гэта наступная кропка ў якой. Таму, каму цікава пазлы, схаваныя ўнутры пужалак, вельмі цікавая камбінацыя фазмафобія, вельмі падабаецца. Так. Ну добра, у наступны раз я можа быць знайду, я не ведаю, хутчэй за ўсё не на гэтым тыдні, нават не на наступным тыдні ўвогуле некаторых стрымоў не будзе. Хутчэй за ўсё палову тыдня мяне не будзе і стрымоў таксама, так што вы на наступным тыдні на палову без мяне. Вось, і выходныя таксама у мяне будуць занятыя, буду у невялічкім водпуске на ўсяго некалькі дзён. Вось, яшчэ распавяду трохі пазней. Таму, можа быць, дзесьці на нейкіх выходных я знайду момант, можа, паспрабую пастрыміць, буду грындзіць апокаліпс выпрабавання у фазмафобіі. Можа, ўсё ж такі яго зраблю, бо ўсё аніяк, у мяне ўсё я столькі часу не знаходзіў. Вось, паглядзім. Добра, а я вас буду далей перадаваць. Я жадаю вам добрага вечара, каб вас прывіды не чапалі. І паглядзім, хто нас чым займаецца. Рудзі зараз гуляе ў Prey раптоўна. No One Lives Forever, у сэнсе гульня No One Lives Forever 2, у яе гуляе Шаграэль. Evil Dive зараз у The Finals, звычайны кааператыўны шытан, каманда на каманду. Вось, давайте я вас сёння перадам. Давайте пагляджу, чым займаецца Шаграэль. Яшчэ раз зазірну. Так. У яго толькі пачынаецца новая глава. Давайте я вас сёння перадам да Шаграэля. Дзякуй вялікі, што прыходзіце. Зараз... Тык. Яшчэ раз... Тык. І мы улятаем. Пачынаецца рэйд. На жаль, яны змянілі візуальна, як гэта выглядае, і я зараз не магу сачыць за чатам, пакуль я вас адпраўляю ў рэйдзе. Таму не магу нічога пракаментаваць. Вельмі нязручна, мне б другі манітор усё ж такі. Трэба з гэтым разабрацца. Хто ў The Finals? Evil Dive. І мне падаецца толькі, што Лепус адправіўся, але я ўжо вас перадам Шаграэлю. Уляцелі?